Вітаю, сябры. А, Напішыце, як гук, ці ўсё мяне добра чуваць. Не ведаю, мажліва, я там наблытаў нешта з часам, але, здаецца, все нормально напісаў. 18:00 мы мусім пачаць. Вось, і зараз у меня тут троху ўсё па-новаму. Напішыце, калі ласка, чуваць мяне ці не. Что там з гуком? Чакаю, карацей, вашага фідбэку наконт гуку. Пакуль усе маўчаць. Я спадзяюся, мяне чуваць, ці гэта затрымка такая. Не ведаю. І скажыце, калі ласка, таксама, як вам карцінка, бо вось я зараз гляжу, і мне падаецца, што такое трохі штосьці мутнаватае. Я проста новую камеру юзаю. Здаецца, наладзіў на ёй аўтафокус, але што ці наколькі ён добра працуе, не зразумела. Так. О, чуваць. Все добро, привет, своего привитания. Картинка не очень, качество как-то не очень. Ну, будем працаваць з новой камерой. Карацей, ладно. Будем працаваць з тым, што ёсць, а потым уже будем разбирацца. Я не ведаю, камера мусіла нормально працаваць. А можа, это вам просто падаецца. Ну, прывітанне, па-першае, усім. Дзякуй вялікі ўсім, хто прыйшоў. І нас колькі ўжо 21 чалавек глядзіць. Вось, сёння у меня все троху по-новому, як вы ўжо маглі заўважыць. Я юзаю новую камеру, гэта ўжо не франталка з ноутбука, гэта нормальная такая вебка. І вось я пытаюсь на ней нешта так спрабую наладзіць, каб працавала нормально. Вось. І перш за ўсё хачу падзячыць всім, хто... Да, забыўся сказаць, калі... Ось, у меня просто фронталка зараз так направленная, а я привык глядзець у монитор. Монитор троху ніжэй у меня. И поэтому у меня будет такое ўражанне, як быццам я ўвесь час не ў камеру гляжу. Ну, карацей, не здзіўляйцеся, калі будзе троху дзіўна выглядаць, пішыце свае каментары, што можа не так, на наступны раз справім. То бок я спрабую кожны раз усё лепей і лепей рабіць. Вось, перш за ўсё, дзякуй вам, дарагія сябры, за тое, што мой канал перашагнуў ужо адметку ў 4000 подписчикаў. Гэта было магчыма у тым ліку дзякуючы вашым высілкам, хто раіў мои відосы, хто раіў подписываться, хто шэрыў мои посты ВКонтакте, у Фейсбуку, у Телеграме. Огромны вам дзякуй. Дзякуй вялікі ўсім, хто шэрыць мои стрымы у іншых чаціках перад тым, як яны пачынаюцца. Адразу хочу заўважыць, для тых, хто не ведае, хто можа... Ну, меня просто попросили ребята, якія шэраць мои стрымы ў іншых чаціках, у прыватнасці ў чаціках краіны для жыцця. Кажуць, і вельмі часта яны шэраць гэтыя мае стрымы, аб'явкі пра мой стрым, і ім адказваюць на гэта, як быццам бы гэта я. Ну, то бок, думаюць, што яны гэта я, гэта Мікола Дзядок, вось зашоў пад нейкім левым нікам, да, і шэрыць там свой чат. Так вось, сябры, я амаль не сижу у тэлеграм-чатиках. Я сижу вельмі ў нямногіх, і тое пераважна гэта закрытае. У адкрытым я мусіць там у двух толькі літаральна сижу, і гэта не чатики краіны для жыцця. У меня просто няма на гэта часу, так што я ў іх не сижу. І вось, просто гэта просьба была ад людзей, якія мяне супорцяць. Вось, яшчэ такое пытанне, гэта як бы да ўсіх, да падпісчыкаў, асабліва да моих як бы самых таких лаяльных падпісчыкаў, да, хто давно ўжо са мной. Мне прапанавалі зрабіць размову на Твічы. То бок зрабіць, ну, Твіч гэта, хто не ведае, такая платформа для стрымаў, зрабіць ужо як у выглядзе просто таких жыцейскіх размоў за жыццё, за ўсё на свеце, то бок такое больш не то, што там палітычна, змагарскае, штосьці бла-бла-бла, а просто так, для сябе, за жыццё пагаманіць, за нейкія думкі, за штодзённасць, за ўсё на свеце. Што вы думаеце наконт гэтай ідэі? Напішыце, калі ласка, ці трэба вам гэта,
ці не, як вы лічыце? Ну там калі хаця б 10 чалавек у чаціку напіша, што да, мы хочам яшчэ такія дадатковыя стрымы нефармальныя, не такія палітычныя, бо зусім без палітыкі не атрымаецца, да, я такі чалавек, што я нават мяне пра не ведаю, пра бутэрброды пачні мне расказваць, я ўсё перавяду у тое, як з дапамогай бутэрбродаў зрабіць рэвалюцыю. Вось. Напішыце, трэба вам гэта ці не. Так, ну і паглядзім, што вы там мне напісалі ў чаціку. Так, привет. Привет, Зёма, не забывай про крытку. Ну, конечно, где я забуду. Ну, вот человек пишет, бачно добро. Давай про Бабарику и других спойлеров. Все будет в свой час. Да, сябры, попереджу, у нас сегодня вельми долгий стрим. Одразу кажу. Просто рыхтуйтесь. Сегодня будем стримить просто до упора, покуль я, блин, не звалюсь з ног. Потому что мне вельми шмат есть что сказать. Плюс я причуваю, так что будет вельми шмат пытаний. Чуть размыта картинка. Вось хрен его ведае, што з гэтым рабіць, блин. Ладно, крыўдна, ну нічога, будем да іншых разоў выпраўляць. Ціхават звук. Один момент. Ой, не, я і так, ну давайте вось так зраблю. Спадзяюся, будзе добра. Так, Даяна, вітаю. Смотрят не только в Беларуси, вельми классно. Привет из Новополоцка, здоровки. Был на Камаровке? Не был. Я же не падтрымліваю выборы, так навошта мне ходить на выборные пикеты. Я сегодня, калі шчыра, весь день рыхтаваўся до гэтага стрыму. І учора весь день рыхтаваўся. І паўдня пазаўчора. Ну, ось. Я вельмі сур'ёзна падышоў до гэтага пытання. Мент уже дизлайк рубил. Ну, нормально. Няхай глядяць, няхай адукоўваюцца. Я была на Марфуша 888. Я была на Камаровке, купила картошки и сало. Ось гэта правильно. Так. Ты где сейчас живешь? Пытание от Михаила Сергеевича. Я зараз у Мінску живу. Ось в дадзены момент. Привет, Гомель, здоровки. Князь Ольгерт, будешь в президенты баллотироваться через 5 лет? Нет. Степан Нехта, привитос. Михаил Дулько, вітаю, Ковна на связи, здоровки. Так. Так. Про президента я уже отказал. За Астрашыцкага городка привітання. Так, чистоправд, апошняе папярэджанне цябе. Хочаш глядзець мае стрымы, глядзі, адукоўвайся, я цябе не забараняю. Але срачы і правакацыі разводзіць у чаціку не варта. Так, прывітанне. Все, яшчэ, значыцца, адзін момант, і мы пераходзім непасрэдна да зместа. Значыцца, наконт донатаў. Мне вельмі шмат народу... Ой, я ж забыўся врубіць сваіх донатарцераў, паказаць, што я звычайна раблю. Адзін момент. Звычайна заўсёды выважу сваіх донатараў, зараз вось забыўся. Одну хвілінку. У гэтыя апошнія 2 тыдні вельмі шмат народу мне донатілі. Нет, это неправильно, гэта не обновленная версия. Вельмі шмат народу донатілі, за што ім, конечно, огромны, просто велізарны, велічэзны дзякуй. Дзякуючы вашим донатам я раблю так, што мяне можа чуць больш людзей. Вось. І толькі дзякуючы ім. Сам бы я ніколі не пацягну. Вось, мои донацеры. 3 патроны. Александр Б, Саша Р і Анеля К. Донацеры Дмитрий В, Суд при Анкапе, Алекс Л, Виктор О, YGR, Михал і Віктор. Я подозрюю, што Віктор О і Віктор гэта адны і тыя ж людзі. Сябры, вялікі вам дзякуй. Хто хоча задонацыць, падтрымаць мою дзейнасць,
зрабіць так, каб маё слова чулі болей людзей, калі ласка, у апісанні ёсць Donation Alerts, і, канешне ж, рабіцеся патронамі. Для патронаў я зрабіў новыя фішкі. Па-першае, я зрабіў цір, здольнасць данаціць по $1 ў месяц. Вы падпісваецеся на Patreon, і проста вы данаціце мне штомесяц аўтаматычна з вашай картачкі данаціцца $1 у месяц. Таксама ёсць магчымасць $5 і сколько там, 10 і 25. Вось. Всім, хто данаціць ад $10 і больше, падпісваецца менавіта патроны, я бесплатно высылаю сваю кніжку. Ха-ха. Вось. І будуць розныя іншыя плюшкі для данацераў. Вось. Ну все, апошні раз гляжу чатик, і мы уже 10 хвілін я уже патраціў на уступнае слово. І мы уже пачынаем па сутнасці. 21 чалавек глядзіць. Выдатна, выдатна. Да, і яшчэ, у меня там полоска унізе, вы можете бачыць, яна не расце. Дык вот яна не расце, таму што я уключыў Donation Alerts вывод сродкаў. І калі б яны там тармазіліся, яна брасла. То бок, насамрэч, мы ўжо сабралі даволі шмат, там амаль ужо сабраная неабходная сума для Vimeo. Вось, проста каб была пытанне там у чаціку, чаму не расце полоска. Все, гляжу чатик і пачынаем. Князь Альгерт, кем работаешь? У новым часе я работаю, сумяшчаю пасады журналіста і СММщика. Так. А что это за канал такой? Впервые про его услышал. Это про кого говорка, я не ведаю. Князь Альгерт, что думаешь, страна для жизни, ГБшная история? Не, я так не лечу. Так. The Watcher, в чем сила? Сила у правде. Так. Александр Байдак, калі прыблізна наступная частка пракрыту? Я чакаў гэтага пытання. Калі ўсё будзе добра, то прыкладна праз тыдзень, плюс-мінус. Очень громко говоришь, мои соседи тоже слушают. Ну, нормально. Так, звук... так, это не... Так. Ці глядзеў інтэрв'ю Гіркіна Гордону, які ўражанні? Не, на жаль, не глядзеў, столькі контенту выходзіць, няма часу глядзець усё, што хочацца. Все, поехали. Значит, сябры, у нас уже такая традыцыя, я сфарміраваў у себе на канале, да, традыцыю, што кожны выпуск новы мы пачынаем з таго, што аглядаем і узгадваем, якая ў гэты дзень была важная дата ў гісторыі рэвалюцыйнага, вызвольнага, працоўнага, анархісцкага, карацей, у больш шырокім сэнсе вызвольнага руху гісторыі чалавечества. Вось, і сёння, 24 мая, у гэты дзень, у 1920 годзе, то бок 100 год, сёння 100годдзя, пачаўся суд над Сака і Ванцэці. Хто такія Сака і Ванцэці? Магчыма, хтосьці з вас ведае, хтосьці не, і зараз я вам гэта раскажу. Гэта вельмі важная гісторыя, і калі вы ўзгадаеце, магчыма, у нас у Беларусі ёсць вуліцы, названыя вуліцамі Сака і Ванцэці. Што было? 24 мая, не, я, здаецца, памыліўся, прабачце, не 20, а 21 года, то бок сёння 99годдзя. Да. 24 мая 1921 года у США пачалася судовая справа Сака і Ванцэці. Чаму гэта важна? Гэты судовы працэс быў вельмі важным здарэннем для анархісцкага і працоўнага руху ЗША. Хто такія Сака і Ванцэці? Гэта працоўныя анархісты, абодва з Італіі. Каб разумець, што і чаму з імі адбылося, трэба разумець увогуле сацыяльна-палітычную абстаноўку ў ЗША на той момант. Вось уявіце сабе, капіталістычная краіна, якая вельмі дынамічна развіваецца, агромная колькасць працоўных мігрантаў, пераважна з Еўропы, жыдоў у тым ліку вельмі шмат сярод іх, велічэзна, ну, якія збегалі з расійскай імперыі, да, дзе іх пераследавалі, велічэзная маёмасная няроўнасць. І многія з працоўных спачувалі рэвалюцыйным ідэям, да, анархісцкім і камуністычным. Прэса была пад кантролем буржуазіі, і яна ваўсю крычала аб чырвонай пагрозе. І вось перад 1 маем 1920 года генеральны пракурор ЗША Палмер абвесціў, што на гэтую дату прызначаная анархісцкая рэвалюцыя. І да студзеня 20 году
Пры поўнай падтрымкі грамадскай думкі і пры рэальным страхе эліт перад рэвалюцыйнай пагрозай Палмер арганізаваў самыя масавыя рэпрэсіі ў гісторыі США. Да 10 тысяч чалавек былі арыштаваныя па падазрэнні ў анархізме. Уяўляеце? Пад раздачу, акрамя іншых, траплялюць два анархісты. Гэта 29-гадовы кравец Нікола Сакка і 32-гадовы гандляр рыбай Барталамео Ванцетці. Іх абвінавацілі ў абрабаванні з забойствам, якое адбылося незадоўга да гэтага. І таксама прыпісана было анархістам. Сакка і Ванцетці прыехалі ў ЗША ў 1908 годзе, як і большасць мігрантаў, яны зведалі галечу, беспрацоўя і звышінтэнсіўную эксплуатацыю. І на фоне гэтага зрабіліся анархістамі. Той факт, што яны былі анархістамі ў сукупнасці з іх італьянскім праходжаннем, вельмі настроіла грамадскую думку супраць іх. То бок бачыце, тады ў ЗША, які сёння не любілі мігрантаў. І гэта зрабіла іх выдатнымі мішэнямі такімі для следства. Акрамя таго, у Ніколы Сакка быў знойдзены рэвальвер. І гэта стала нагодай абвінавачыць іх у рабаванні. І рэвальвер быў якраз такога ж калібра, які выкарыстоўваўся пры рабаванні. Усё, карацей, складывалася ў версію абвінавачання. Вось, эмігранты-анархісты зрабілі налёт, каб раздабыць грошы на выраб бомбаў і падрыхтоўку мяцежу. Праз год пачаўся суд. Галоўны сведка абароны быў у Італіі. З самага пачатку быў бачны вельмі моцны абвінавачы ўхіл. Абодва абвінавачаныя адмаўлялі сваю віну, яны не прызналіся. 12 сведкаў, уявіце сабе, 12, у тым ліку консул з Бостона, пакляліся на Бібліі, што ў дзень забойства бачылі Сакка і Ванцетці далёка ад гарадка, дзе яно адбылося. Аднак суд не надаў гэтаму належнай увагі, таму што сведкі гэтыя былі італьянцамі. Нават калі прысуджаны да смяротнай кары партугалец, крымінальнік, Мадейрас яго звалі, прызнаўся пад прысягай, што забойства, у якім абвінавачваюць Сакка і Ванцетці, арганізаваў мясцовы гангстар, суд яму не паверыў. І падчас слухання суддзя неаднойчы абрываў адваката словамі супраць падсудных, супраць анархістаў, сказаў, што гэтыя элементы, анархісцкія элементы, якія бесчынствуюць в нашай краіне, не застануцца беспакаранымі. Гэта цытата. І 14 ліпеня 1920 года прысяжныя прызналі Сакка і Ванцетці вінаватымі і прыгаварылі да смерці. Аднак пакаранне гэта адбылося толькі праз 7 год. І віной таму каласальная хваля салідарнасці з асуджанымі па ўсім свеце. Вось гэта на слайд-шоу вы, дарэчы, можаце бачыць. Супраць смяротнай кары у дачыненні да Сакка і Ванцетці выказалася агромная колькасць лідараў меркавання тагачасных. Папа Рымскі, уяўляеце, выказаўся супраць пакарання іх смерцю. Альберт Эйнштейн, нават Беніта Мусаліні, не смейцеся. Камітэт абароны Сакка і Ванцетці змог сабраць гіганцкую па тых часах суму $400 000. Уяўляеце, гэта 21 годзе, 27 нават. І аплаціць паслугі лепшых адвакатаў. Па ўсім свеце пракаціліся страйкі і дэманстрацыі. У ЗША яны нават прыводзілі да сутычак з паліцыяй і з войскамі. Прафсаюзы Аўстраліі пачалі байкот амерыканскіх тавараў. Арганізацыя індустрыяльная працоўная свету заклікала да усеагульнага страйку ў ЗША. Дэманстранты нават спрабавалі ўзяць штурмам турму, дзе знаходзіліся анархісты. Для іх разгону былі выкліканыя марскія пехацінцы. У Аргенціне анархісты спрабавалі забіць амерыканскага прэзідэнта, які туды прыбыў з візітам. Усё за гэты прысуд. Напярэдадні смяротнага пакарання атмасфера ў ЗША была вельмі напружаная. У кожным федэральным будынку знаходзіліся ўзброеныя паліцыянты. Пакаранне было прызначанае на поўнач. Усе чакалі рашэння губернатара штата, які меў магчымасць памілаваць абвінавачаных. Аднак за паўгадзіны да прызначанага часу губернатар заявіў: «Мы адхілілі прашэнне о памілаванні». Апошнімі словамі Сакка былі: «Няхай жыве анархія». Ванцетці паціснуў руку наглядчыкаў і сказаў: «Я не вінаваты». Пасля паведамлення пра тое, што кара была прыведзена ў выкананне, увесь свет ахапілі антыамерыканскія пратэсты. Па Еўропе грамілі амбасады ЗША і забаўляльныя ўстановы. Чаму забаўляльныя ўстановы? Таму што яны асацыяваліся з буржуазным ладам жыцця амерыканскім. У Жэневе былі разрабаваныя ўсе крамы, што прадавалі сігарэты Lucky Strike. Яны таксама асацыіраваліся з ЗША. У Нямецчыне падчас сутычак з паліцыяй 3 чалавекі былі забітыя.
Трохі пазней анархісты ўзарвалі загараны дном суддзі, які асудзіў Сака Іванцэці. Суддзя не загінуў, толькі ягоная жонка пацярпела. Вось такая гісторыя, сябры. Дарэчы, Сака Іванцэці вельмі шанавалі ў СССР. Уліцы імя Сака Іванцэці ёсць у Полацку і ў Валкавыску. А ў Бабруйску ёсць нават две такія вуліцы. У Бабруйску ёсць вуліца Сака асобна і ёсць вуліца Ванцэці. Вось такая гісторыя, таму заўсёды, калі мы прыгадваем пра нейкія рэпрэсіі, скардзімся на тое, што кагосьці пасадзілі на суткі за нейкія несправядлівыя абвінавачанні дзяржавы, трэба памятаць, што гэта ўсё да нас перажылі ў нашмат больш жорсткай, крывавай, бесчалавечнай форме тысячы іншых людзей. Вось такія вось справы. Так, зараз глядзім чацік і пераходзім да Бабарыка. Ой, чатики вы уже нарубили там. Так. «21 чалавек мне чамусь паказвае. Не ведаю. Напишите, калі ласка, лічбу. Мне паказвае, што онлайн 21 чалавек, і гэтая лічба не мяняецца ўжо вось з самага пачатку. І гэта вельмі дзіўна, мусіць у меня нешта глючыць. Напишите, колькі зараз глядзіць онлайн нас. Вова Заболоцкий. Что делать людям со штрафами и сутками? Ну, платить штрафы и сидеть сутки. Дзіўнае такое пытанне. Якби, калі ты выходзіш на пратэсты, мусіць быць да гэтага гатовы. Ну, штрафы можна не плаціць, калі гатовы да гэтага, да? Калі гатовы да наступстваў, а суткі, ну, іх трэба сядзець, што яшчэ з імі можна рабіць. Сейчас смотрят 108. Не кепска. А интервью Поклонской нет, не глядел, тем больше. Артем Мироненко. Микола, какие узурпатор собирается внести изменения в Конституцию? И что даст это самому узурпатору и простым людям в противовес? Наконт зменаў в Конституцию я уже писал. Першыню ён загаварыў про гэта, по-моему, в годзе ў 8 ці ў 9, і нікуды ніяк справа не пасунулася з таго часу. І таму я не абмяркоўваю, не прагназую ніякіх зменаў у Канстытуцыю да таго часу, пакуль яны рэальна не паступяць у выглядзе прапановаў. А то, што ён брякнуў там нешта на нейкім селектарным, на нейкай селектарнай радзе, да, ці на нейкім публічным выступе, гэта нічога не значыць. Да, давайте адштурхоўвацца ад дзеянняў, а не ад слоў ягоным, бо, ну, прэзідэнт у нас самі ведаеце такое. Бо ён уже 12 год кажа там прыкладна, да, пра змену Канстытуцыі, справа не паварушылася, абмяркоўваць няма чаго. Настоящая Беларусь. Делюся стрымам сваю суполку, просто неабходна абмяркоўваць людзей. Вялікі дзякуй. Вось дзякуючы вам жывём і працвітаем. Так. Вова, ну вот Yellow Man отказывая Вове Заболоцкому, кажа, обращайтесь к правозащитникам и блогерам. Ну так, я как бы, может, я неправильно зразумеў пытанне, что делать? Конечно, трэба звяртацца да праваабаронцаў загадзя. Яшчэ пажадана пакідаць свае кантакты людзям, якія застаюцца, напрыклад, дома, да, там сваёй жонцы, ці сястры, ці яшчэ камусьці, калі ты кудысьці ідзеш. З такой інфармацыяй, што калі я не вярнусь праз пэўны час, то тэлефануй там праваабаронцам і кажы, я такой-то, такой-то затрыманы. Ось. Альбо, конечно, як толькі цябе садзяць, закрываюць, затрымліваюць, адразу па магчымасці старацца маякаваць праваабаронцам самому, што вось ты падвергся рэпрэсіям. Гэта абавязкова трэба рабіць. Ось. Марфуша 888. Тихановский не говорит о своей предвыборной программе, только о ненависти к Лукашенко, о тапках, которые... только о том, чтобы собирать донаты побольше и карикатуры. Клоун, что такой кандидат может сделать? Рытарычнае пытанне, но мы будем про гэта гаварыць. Добрую працу ён выконвае у тым, што ён палітызуе людзей, падымае іх, хоць неяк, хоць так, гэта добра. Аднак, што не добра, я ўжо казаў у папярэднім стрыме, не буду паўтарацца. Так,
Ой, сколько адразу людей написала, дзякуй вялікі. 84, 89, 80 человек есть. Выдатно. Микола смотрел последний вебинар Статкевича по политтехнологиям. Так, выдатный вебинар, и я чекаю, коли он з'явится на ютубе, каб яго расшарить по своих соцсетках. Так, все. Зараз, сябры, поехали до Бабарыка. Ввогуле. Так, это будет даволі доўгі блок. Не крыўдуйце, што я там не адкажу пэўны час на вашыя пытанні. Магчыма, я адкажу на іх па заканчэнні блоку. Дык вось, Бабарыка. Заўважце, вось, які цікавы момант, да? Як дэградавалі нашыя уяўленні о палітыцы, ну і ўвогуле, як бы, палітыка у Беларусі. Калі нейкі кандыдат з'яўляецца, будь то Цэпкала, ці Бабарыка, ці там Ціхановскі, што адразу пачынаюць абмяркоўваць? Першае, яшчэ да ягонай праграмы, да ягонай всего, чья он рука? Альбо ён праект уладаў, альбо ён праект Кремля. Уявіце, то бок у нас, і это мяне таксама, ну, датычыцца, разумееце? Я таксама першае, што думаю, так, ад каго ён шага? То бок просто уявіце сабе, што у нас няма такого адчування, што мы маем суб'ектнасць нейкую. Мы ўсіх палітыкаў, якія выходзяць і кажуць, што хочуць нешта змяніць, мы іх успрымаем як чыюсьці руку, і гэта не наша віна, гэта як бы дэградацыя цэлай сістэмы. Просто подумайте об этом, да, то бок мы не думаем, нават у нас нет думкі, што чалавек ідзе ад сябе і рэальна шчыра хоча нешта змяніць. Он чыясьці рука. Бабарыка, ці там Цэпкала, ці Ціхановскі, да, вот цікавы момант. Але это было так, адступленне. Пачнем з выказваннем Ціхановскага. Я постараюсь, ой, выбачаюсь, не Ціхановскага, Бабарыкі. Чаму я ўвогуле вырашыў пра гэта выказацца? Таму што вельмі шмат просто огромная колькасць людзей, якія мне падаваліся раней разумнымі, крытычна мыслящымі, которые, ну, мне цяжка абрысаваць іх сацыяльны партрэт неяк, да, ну, а яны падаваліся адэкватныя, там, пра незалежніцкі настроеныя, пра антилукашэнкаўскі настроеныя, яны пачынаюць топіць за Бабарыку. І пры гэтым яны робяць это з такім апломбам, з такой упэўненасцю, і яны рэальна думаюць, што зараз яны пойдуць, аддадуць свой голас за Бабарыку, і калі большасць галасоў будзе іхняя, то ён стане прэзідэнтам і змесціць Лукашэнку. Я просто не разумею, што гэта. Гэта псіхоз, ці гэта поўнае неразуменне таго, як будуецца палітыка. Ці людзі ўжо настолькі хочуць падманвацца, што насуперак 26 гадам, якія іх вучылі, што бывае і чаго не бывае ў Беларусі, яны ўсё роўна бегуць, таропяцца наступіць на гэтыя граблі. Гэта для меня просто такая дзікасць, як, ну, ладно б гэта казалі людзі 15гадовыя, якія не бачылі выбараў 6, 10, 15 гадоў, да, альбо, ну, там, людзі з вёскі, да, там, якія працавалі, не ведаю, там, у калгасе ўсё жыццё, ні разу не заходзілі ў інтэрнэт, але гэта кажуць рэальна дарослыя адукаваныя людзі. Для меня это дзікасць. Каб не быць галаслоўным, давайте просто зараз пройдземся па, я не буду нічога выдумляць, пройдземся па выказваннях самога Бабарыкі. І я іх пракаментую. Так, адразу, як толькі я ўключу гук, просьба напісаць. Усё нармальна чуваць, ці бачна вам самога Бабарыку. Вось. Гэтае выказванне ягонае ўжо абсмакталі ўсе як маглі. Аднак я не магу устрымацца і не дадаць яшчэ ад сябе пару словаў. Аб чым
Зараз это уже працяг, это наступны кавалак, мы зараз будем вот так вот по кавалачках разбирать. Зараз толькі троху поболей зраблю яго, мусіць. Ось так. Аб чым нам кажа гэта выказванне? Аб абсалютнай неадукаванасці Віктара Бабарыка ў гуманітарнай сферы. Я не буду спрачацца, магчыма, ён добры фінансіст, магчыма, ён добра ведае, як кіраваць фінансамі. Аднак такое ляпнуць, гэта трэба, ну, увогуле, прабачце, дупля не адстрэліваць у грамадска-палітычных пытаннях. Ну, нават прайсці обществаведзенне, прайсці там грамадазнаўства, да? Базавы курс гісторыі, гэта, ну, было б зразумела, што гэта сказана глупства. Дык вось, калі хто не разумее, нацыянальна-вызваленчая барацьба, як правіла, заўсёды папярэднічае з'яўленне народа сваёй дзяржавы, а не наадварот. Таму, калі казаць, што няма Беларусі, значыцца і нацыянальна-вызваленчай барацьбы беларускай не было, это абсурд. Это то же самае казаць, што ну, Ізраіля не было до 48-го года, а каго тады зрывала жыдоўскае падполле ў 40-х годах амерыканскіх англійскіх афіцэраў-каланізатараў, да? У курдаў няма сваёй дзяржавы. Ну, там ёсць такія квазі-дзяржавы, ну, не квазі, каля-дзяржаўнае абразаванне. Ну, тогда і курскай нацыянальна-вызваленчай барацьбы няма. А з кім працоўная партыя Курдыстана з 79-го года змагаецца? Да фіг его знает, просто там страляюць кагосьці уже 50 год, і пофіг. І так, і гэтак далей. Ось нармальна Гупальшыц высмеяў, дарэчы, кажа, тыпу, штосьці сказал у тым духу, што як ён можа быць кіраваць Белгазпромбанкам, калі ў Беларусі няма газа. Ну, вось такое, да. Это, ну, это реально з адной оперы. Вось. Ідзем далей. Што Бабарыка кажа нам пра сваё разуменне нацыянальнай ідэі. Зараз я толькі праверу, каб усё ў чаціку было бачна. Блін, звука няма. Ох, все уже написали, что нема гуку. А чаго ж нема гуку? А давайте зараз попробуем микрофон отключить. Зараз, одну секунду, сябры. Ох, это техника. То есть вот национальное освободительное движение подразумевает две вещи. Во-первых, там освобождение, во-вторых, национальное освобождение. Вот Калиновский боролся за какую национальность? За Литву. Не, сыходзячы з таго, што ён да беларусаў звяртаўся, там браты беларусы, ліст да. З падшыбеніцы за беларусаў. А когда возникло государство Беларусь, можно узнать? В 18 году. Ну, а Калиновский когда было восстание? Так за какое ж он, извините, Беларусь боролся, когда Беларусь... Вось. Бачыце, прабачце, не адключыў мікрафон, і таму Бабарыку не было чуваць. Ну, зараз я уже не буду паўтарацца, я думаю, вы ўжо чулі мой каментар, так выйшла, да, што спачатку пачулі мой каментар, а потым Бабарыку. Ну, карацей, все, каментаваць тут больш няма чаго. Лепш бы не ўключаў, реально. Трэш на трэша і трэшам паганяе. Ідзем далей. Што нам кажа Бабарыка? А вторая история национальной идеи мне нравится больше. Это тот символ, та идея, та цель, ради которой объединяются сегодняшние люди. И неважно, там, значит, эти сегодняшние люди там представляют один этнос или несколько этносов. Например, вот Америка. Ярчайший там пример, с моей точки зрения, реализации красивой национальной идеи предпринимательства. Вот, которая объединила в себе кучу людей, никто не приходит и не расстраивается, что кто-то там итальянец американского происхождения, кто-то афроамериканец. И вот мне кажется, в Беларуси на самом деле, вот с учетом сложности, исторической сложности судьбы белорусов,
тутейших. Смотреть в прошлое и пытаться объединить людей очень тяжело формулируемым единым понятием прошлых белорусов, потому что на самом деле кто мы единый вот в рамках кто мы там часть поляков, часть русских или часть там остатка литвинов или часть белорусов, непонятно, значит, там как называемых. Вместо этого, может, нам проще сформулировать историю о том, что нас ждет завтра, и это сделать национальной идеей. Светлое будущее. Ну, типа да. Только не просто светлое будущее, а сформулировать, как, например, яркий пример 20 века классической национальной идеи реализовал Китай устами Дэн Сяопина. Он просто сказал: обогащайтесь. Сябры, мысление коммерсанта. Ой, не включил. Мысление камерсанта, разумееце, гэта мысление чалавека, для якога каштоўнасці нішто, а грошы, фінансы, матэрыяльны дабрабыт гэта ўсё. Па-першае, што вельмі моцна насцярожвае, вось гэтыя вось фразачкі ягоныя, што грэблівае такое, ведаеце, стаўленне да беларускай ідэнтычнасці. Ну хто мы такія, ну непонятно, ці то мы беларусы, ці то літвіны, ці то астаткі палякаў, ну хрен пойми. Гэта вельмі рэзаніруе з тым, што кажуць рускамірцы, што ну што вы там беларусы, вы какая-то недонация, вы там какие-то вообще непонятно, то ли ополяченные там беларусы, то ли ополяченные русские, то ли арусяченные поляки и так далее. Разумеете, вот гэта вот, хотя у беларусаў точно такая ж гісторыя з нацыянальнай ідэнтычнасцю, нацыянальнай свядомасцю, як у пераважнай большасці еўрапейскіх этнасаў. Мы такая ж самая пасткаланіяльная краіна, нічога новага. Всех калісьці апалячвалі, анемечвалі, афранцузівалі, агішпанівалі і так далее. Ён гэтага можа не ведае, а можа і ведае. А можа яго просто рускі мір у галаве, і ён апрыёры вось так да беларушчыны ставіцца грэблю. Канешне, гэта, калі ўжо быць справядлівым, ідзе ў дысананс з тым, што ён кажа, што ён падтрымліваў пэўны час там беларушчыну, там і кнігі Алексеевич перакладаў і так далее. Але вось гэта, ведаце, мне вельмі насцярожванне. Вот такое вот стаўленне да беларусаў як да нечага незразумелага, несфарміраванага. Хаця все у нас ёсць. Все, што трэба для таго, каб называць сябе нацыяй, у нас ёсць свая інтэлігенцыя, свае пісьменнікі, мова, гісторыя, нацыянальная міфалогія. Аднак нацыі няма, да? Ну, прабачце, гэта факт. Як палітычная нацыя мы яшчэ не сфарміравалася, і яна яшчэ прадстаіць ёй сфарміравацца. Вось, далей, вось ягонае мысленне пра нацыянальную ідэю. Абагащайтесь. Пажыце, у чалавека ў галаве толькі бабло. Ніякіх каштоўнасцяў, ніякіх ідэалогій. І заўважце, ўсё, што датычна нацыянальнага беларускага, ён прыраўнівае да мінулага, як нешта рэтраградскае. Ён там далей кажа, я ўжо не стаў все вставляць, што вот все разговоры пра нацыянальную ідэю і пра нацыянальную ідэнтычнасць, гэта ўсё пра мінуўшчыну. Гэта ўсё фігня, гэта ўсё не патрэбна, гэта рэтраградства, гэта барбарства, разумееце? І тут же прыводзяць у прыклад кітайцаў. Дык прабач, кітайцы што, не шануюць сваю мінуўшчыну? Ага, раскажыце мне. Кітайцы якраз такі вельмі сябе лічаць вялікай нацыяй і шануюць і сваю мову, і сваю культуру, і ўсё астатняе. Яшчэ раз кажу, тут разумееце, такая лакмусовая паперка, да? Адлюструецца, бачна, што ў чалавека ў галаве толькі бабло. Ён зараз прагаварыў свой класавы інтарэс. Яму не цікава. Вот это інтарэс такой, прабачце за такую марксістскую тэрміналогію, да, касмапалітычнай буржуазіі. Галоўнае, каб капітал мог рухацца і расці. Галоўнае, каб багатыя людзі маглі адстойваць свой інтарэс. Абагащайтесь, абагащайтесь. Але ж, прабачце, ну хто абагащаецца? Хто багацее падчас ад такой у двукосці нацыянальнай ідэі? Багацеюць такія, як Бабарыка. Хто ў Кітаі? Разбагацел весь Кітай? Да хрен там было. Там разбагацела партыя, разбагацелі тыя, хто да яе набліжаныя, чыноўнікі і так далей. Разбагацелі камерсанты на таннай працоўнай сіле. Дарэчы, вось ён неаднаразова ставіў у прыклад Сінгапур і Кітай. Вы ведаеце, як там людзі жывуць? Якое там хочаце, ну, я просто зараз звяртаюся ўжо да прыхільнікаў Бабарыка. Вы хочаце, як у Кітаі, сістэму нацыянальнага крэдыту, да, выйшла амаль як, хацеце, как в Украіне, сістэму сацыяльнага крэдыту,
Хочаце таксама татальную слежку, хочаце канцлагеры, альбо як Сінгапуры, дзе аўтарытарызм да такой ступені накрушан, што ты там вякнуць не маеш права супраць ураду. Зато абагащайтесь. Так абагащацца будете не вы. Да, у вас замест старага айфона з'явіцца новы. Вось будзе ваше ўсё багацце. Все астатнія ваши рухі будуць под контролем. Вы уже не попишите в интернете там стоп тараканці долой гэтага прэзідэнта, разумееце? Ну, карацей, меня гэта абурыла, просто вось это стаўленне ўвесь час азіяцкіх дыктатур у якасці прыкладаў меня абурыла просто до глыбіні душы. Вось. Ідзем далей. Гэта было ідэя X. Зараз ягоныя выказванні з прэсухі. Вот, пожалуйста, китайская национальная идея конца 20 века, которая выводит Китай там, почти там, экономику номер 1, сформулирована одним термином: обогащайтесь. Поэтому еще раз хочу сказать, я верю в законность и в торжество законности в Республике Беларусь, и я верю, что волю народа не имеет права и не сможет поколебать никто. Я сподіваюся, що Олександр Дубарович згоди, я сподіваюся, що ще буде можливо задати питання, які ще вишколюють, але я буду третій раз подавати питання і колеги з нашої Ніви, і колеги з Белсата. Скажите, пожалуйста, вы пишете, что на попередних президентских выборах были значные фальсификации у подвигов голосов, которые повлияли на их выборы? Я вас расстрою. Нет. Значительных нет. Я не верю в то, что если за меня проголосует 10%, кто-то может написать, что 80%. И обратно. Я не верю, что за кого-то, когда проголосует 80%, напишут 5. Я просто в этого не... Я верю, что можно написать не 60, а 70. Я верю, что можно написать не 15, а 10. Но я не верю, что можно написать вот той цифры, которую я сказал. Чули, да? Волю народа не может фальсифицировать никто. Ха-ха-ха. Нагадаю, у 2010 годзе па ўсіх экзіт-пулах, па ўсіх нармальных сацыялагічных апытанках сукупна за кандыдатаў прагаласавала больш, ну за апазіцыйных маю на увазе, больш, чым за Лукашэнку. Па некаторых дадзеных нават там атрымоўваўся другі тур. І што? Ніхто не фальсифікаваў волю народа? Бабарыка, каму ты гэта расказваеш? Ну, это просто трэш. Хорошо, а як наконт слова Лукашэнкі аб тым, што адной шоу яго выйшла 93%, але ён сказал намаляваць менш. Гэта што, не фальсифікацыя волі народа? Так. Да, што яшчэ хацеў сказаць. Многія аналітыкі трактуюць гэтае слова Бабарыкі такім чынам, што, маўляў, гэта ён дае паняць, што калі за яго будзе прям большасць, то чыноўнікі вертыкаль не рызыкнуць падрабляць гэтую большасць. Да з якога перапугу? Хто корміць гэтых вертыкальшчыкаў, гэтыя выканкамы, гэтую Ярмошыну? Бабарыка яе корміць? Не, яе корміць Лукашенко. І яна намалюе столькі, сколькі ей кажа Лукашэнкі. Адкуль гэтая святая вера у тое, што вось гэты раз будзе па-іншаму. Ладно, у Бабарыкі ён хутчэй за ўсё хлусіць, ён не дэбіл, бо такое сур'ёз можа казаць толькі дэбіл. Ён не дэбіл, адназначна. Ён разумны чалавек. Я зараз кажу пра ягоных прыхільнікаў, якіх рэальна шмат сярод, ну, падавалася б, думаючых людзей, пра ягоных прыхільнікаў, якія гэта ўсё вераць, гэта працягваюць штурхаць. Вось гэта рэальна дзіч, просто дзіч. Далее слухаем. Пожалуйста, в случае массовых репрессий в отношении вашей команды, в отношении ваших сторонников, как вы готовы их защитить? Спасибо. Вы знаете, опять же, я считаю мифотворчеством массовые репрессии, которые могут возникнуть. Я хотел бы, и я это говорю открыто, чтобы мой штаб находился в Комитете госбезопасности. Тогда бы много были решены проблем с там, нахождением. У меня в нашем штабе нет секретов.
Мы не занимаемся противоправной деятельностью, которая могут вызвать насильственные действия против членов моего штаба. Первое. Мы все... Почему мы живем страхами и мифотворчеством? Вот все, о чем вы задаете вопросы, это фантастически. Ни одного действия еще не было сделано от всех, о которых вы говорите. Рука Москвы. Чулі, да? Масавыя рэпрэсіі гэта міфатворчества. То бок ніколі такога не было. То, ну, разумееце, што мне тут не падабаецца, тое, што гэта прямая хлусня. Ён бярэ і ў вочы хлусіць, і ведаючы, што ён хлусіць. Разумееце, если б это казаў, я яшчэ раз кажу, нейкі дурачок, окей. Бабарыка на працягу доўгіх год у сваіх соцсетках, ён рэпосціў радыё Свабоду, ён чытаў незалежныя СМІ, гэта было бачна, і ён усё ведае. Ён ведае, як лупцавалі людзей на плошчы, ён ведае, як сажалі тых, хто ў далоні хлопаў, як судзілі глуханемых за тое, што матам лаяліся, як людзей арыштоўвалі там і на кватэрах уламліваліся проста перад 25 сакавіка 17 года. Ён усё гэта ведае. І тут ён бере, як кажуць на блакітным воке, сядзіць і кажа, ну масавая рэпрэсія это міф. Я-то разумею, што ён гэта кажа, таму што яму гэта карысна. У яго хутчэй за ўсё нейкі план. Як правильно казаў Шрайман, хутчэй за ўсё ён спрабуе номенклатуру супраць сябе настроіць. Аднак прабачце, што гэта за прэзідэнт, за кіраўнік, які хлусіць для таго, каб хлусіць публічна перад тысячамі людзей, для таго, каб дасягнуць сваёй палітычнай мэты. Чым ён будзе лепшы за Лукашэнкі? І такая хлусня, разумееце, яна мае вельмі моцныя палітычныя наступствы. Таму што гэта сціранне гістарычнай памяці. Калі мы 26 год испытывали рэпрэсіі, гвалт, дыктатуру, збіцці, і тут выходит Бабарыка и говорит, нет, этого всего не было. А вы же разумееце, што хлусня паўтораная 200 разоў робіцца праўдай. А уявіце, ён стане прэзідэнтам. Гэта, конечно, не адбудзецца на гэтых выбарах. Однако все равно, уявите, и он будет сказать, да не, ничего этого не было, это все неправда. И просто 15 год мы маем поколение, которое кажет, так и не было никаких репрессий, это все мифотворчество. И он пытается, чему мы живем страхами и мифотворчеством? Да потому что тебе ніколі тваром у асфальт не клали. Ты можешь себе дозволить сказать, а это все фигня, там какие репрессии, какие что. Потому что ты ніколі не ходил по этой дубинке. Ты ніколі не сидел на сутках. А для многих людей это реальность, это штодзённость. У яких отбирают там машины за штрафы, у яких там судовые выканаўцы приходят. Якім вламываюцца ў кватэры і менты па адміністратыўках праводзяць вобшукі ў кватэрах і гэтак далей. Расказваеш ты, што а чым мы жывём страхамі? Вы разумееце, чалавек глядзіць з пазіцыі недатыкальнага. Вось ён гаворыць як чалавек з эліт. Плоть ад плоці, вось гэтай вот белай косткі, да? Мы, вот, эліты, ён не прывыкшы пакутваць за свае перакананні. Разумееце, і ён праецыруе свае бачанне свету на ўсіх астатніх. Карацей, да, вось так. Ну і апошні кавалак пра яго, і будзем ужо хутка па яго заканчваць. Прабачце, што чатик доўга не чытаю, зараз я хачу ўжо скончыць, каб не адцягвацца. Ідзем далей. Я знаю, наш канал смотрит множество белорусов. К ним и обращаюсь. Если вы хотите дать своей республике шанс сохраниться в качестве независимой страны, которая готова к нормальной интеграции с Россией, голосуйте за Бабарика. Он, по крайней мере, признает, что у Минска нет иного выбора, кроме как объединиться с Москвой в рамках союзного государства. И он не западная марионетка, в отличие от толпы змагаров-грантоедов. Человек почти 20 лет с июля 2000 года возглавлял банк, плотно связанный с Россией. То есть вменяемость Бабарика несомненна. Ну, як вам? Нормально? Гэта рускамірны канал. Яго расхваливае. Просто возьмем так на заметочку, між іншым. І яшчэ на той же прысухе, на ранейшай, Бабарыка казаў, што ой, ну какие забойства, пасля 2000 года нікога па палітычных прычынах не забілі у Еўропе. Ну, гэта зноў жа хлусня. Возьмем толькі Беларусь. А як наконт Олега Бебеніна? А як наконт Канавалова і Кавалёва? Іх не па палітычных прычынах забілі, не? Прытым гэта было зроблена цалкам у рамках закона, разумееце, беларускага закона. То бок ён, не саромячыся, хлусіць на камеру. Я не веру, што ён не ведае гэтых фактаў. Ён расказвае, не, ну ладно, тогда это было. Так, пачакайце, ага, то бок пасля 2000 года не забівалі, значыцца ўсё ок. Так, што ли?
Прабачце, чалавек, які забіў один раз, ён заб'е і 1000 раз, калі ему будзе патрэбна. То ці мы зараз мусім забыцца ўсё, што было да 2000 года, забіцца пра Ганчара, Красоўскага, Завадскага, просто забіць, ну, это ж было даўно, это ж было да 2000. Ось зараз мы уже живем по-новому. Што за, блин, фігня, ну, што за абсурд? Вось. Ідзем далей. Апошні кавалачак ужо прямо. Просто так. У вас есть политические амбиции? Нет, я отвечал на этот вопрос добровольно. Добровольно не хочу. Я не говорю, что если меня вынудят, то почему нет, но добровольно нет. І тут такая музычка мусіла быць. Тарарарам, тарарарам, тарам, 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 тарам. Ну, вы зразумелі, да? Вось вам бабарыка. Зараз яшчэ некалькі слоў аб'ем. Зараз прыберу яго толькі з акенца. Так, прыбраў, здаецца. Бачыце, чалавек хлусіць сістэматычна. Вось вам проста факт. Акрамя таго, яшчэ год, вяртаючыся да расійскіх як бы ягоных кантактаў. Яшчэ год таму ён выказваўся за інтэграцыю з Расіяй. Я гэта прыводзіў у сябе ў тэлеграме, паўтарацца не буду. Ён казаў, што калі мы заўтра інтэгруемся з Расіяй, весь народ скажет «Ура!». Ягоныя прыхільнікі давай трактаваць это ўжо ў тым духу, што «Ой, он это говорит с сожалением». Да это сожаление вы выдумали. Насамрэч, ён это канстатуе як факт. Ён гаворыць як бы ад імя беларускага народу, як быццам ён вывучыў грамадскую думку. Хаця мы ведаем, што насамрэч у Беларусі менш за 5% за уваход у склад Расіі. Ён гаворыць ад імя беларускага народу і кажа, што вось все скажут класна. Ну такое можа казаць толькі рускамірны агент. Ну, падаецца так, прынамсі, да? Потым, ну, сябры, ён кіраваў аддзяленнем расійскага банку ў Беларусі. Такі чалавек не можа не мець кантактаў з расійскімі спецслужбамі. Наколькі глыбокія гэтыя кантакты і наколькі ён з'яўляецца іхняй марыянеткай, я судзіць не бяруся. Я не ведаю. Аднак факт, што кантакты гэтыя ёсць. І дапускаць такога чалавека на пасаду прэзідэнта крайне небяспечна у посткаланіяльнай краіне, якая весь час адчувае пагрозу сваёй незалежнасці. Потым я размаўляў з чалавекам, які з бабарыка знаёмы асабіста. Я не буду называць гэтага чалавека. І ён мне сказаў, што бабарыка быў, прынамсі, калі ён быў з ім знакомы, дакладней кантактаваў, адназначным прыхільнікам таго, што Беларусь мусіць быць нацыянальна-культурнай аўтаноміяй у складзе РФ. Вось гэта канкрэтна словы чалавека, які ведаў бабарыку асабіста. Дыаноніць не буду, бо такія былі ўмовы, што мне паведамілі гэтую інфармацыю, дазволілі казаць. Потым паглядзім, давайце, як ён адказвае на вострыя пытанні. Крым. Чый Крым? Ну, разумееце таксама. Пытанне тэст, пытанне лакмусовая паперка. Хі-хі-хі, греческі. Пачакайце, ну, неужели ён не разумее, што на такія пытанні суперважныя нельга адказваць просто так. Гэта просто пытанне афігеннай важнасці, якое не дапускае ніякіх жартаў, высмейвання ці сыхода ад яго. Тут адразу зразумела, хто ты. Альбо ты, ну там, груба выражаючыся, расійская падсцілка, калі ты говориш Крым расійскі. Альбо ты адэкватны чалавек, які кажа Крым украінскі. А тут ён спрабуе прапетляць, разумееце? І заўважце, пра Крым такі ён петляе. А я думаю, калі яго спрасіць, а чый Курілы? Ён жа не скажа, ну хто не ведае, за Курілы спрэчка тэрытарыяльная ў Японіі і Расіі. Ён жа не скажа, ой, хі-хі, карейскія. Нет, ён так не скажа. Ён скажа Курылы расійскія, я ўпэўнены. Ну, калі ёсць жадаючы, можаце задаць мне это пытанне. А тут, дык ён лічыць дазвольным вось так вот петляць. Разумееце, гэта вельмі, вельмі стрёмна і падазрона. Такім чынам, падсумоўваючы, якую выснову робім з гэтага? Вось тут, сябры, выснову зрабіце самі. З усяго таго, што вы пачулі.
Яшчэ адзін момант забыўся сказаць. Такі момант, такую аргумент чакаў ад некалькіх чалавек. Ну, гэта ён зараз пастулюе сябе як прарасійскі, нібыта зараз так падлажваецца, падстраиваецца пад Расію, а прыйдзе да ўлады, дык падмане Расію і павядзе Беларусь да незалежнасці. То бок, ну вось, паверце, Бабарыка, ён такі хітры, гэта проста такая многахадовачка, зараз ён тут, тыпу, ён прарасійскі, а прыйдзе да ўлады, стане прабеларускі, як Лукашенко. Да что за бредятина, люди, выкиньте увогуле с головы такі лад мыслення, что наша незалежность залежить от одного президента, от одного кіраўніка, от того, як его зачешется завтра левая пятка. Забудьтеся нават думать про такое. Гэта неправильная парадыгма мыслення. То бок атрымоўваецца, што нам, каб захаваць незалежнасць, каб застацца суб'ектам, народам, трэба спадзявацца, ой, блин, толькі б сёння Бабарыка стаў з той нагі і не здаў наш з Расіі. Толькі б ён аказаўся дастаткова хітрым. Гэта же жесть, выкіньце увогуле з галавы такую парадыгму. Мы, суб'ект улады, мы вырашаем, каб Беларусь засталася незалежнай. На што вы дэлегуеце такія каласальныя паўнамоцтвы будучыню, блин, цэлай краіны у рукі аднаго чалавека? Гэта недапушчальна. Давайте, ну не ведаю, давайте уже просто тогда на коленях поползем в Россию. Это, ну блин, то же самое. Меня просто абурае такі лад мыслення до глыбіні душы. Вось, у такой парадыгме, якую нам навязваюць, да, нас увогуле не існуе народу як суб'ект улады. Таму падсумоўваючы, сябры, высновы рабіце самі з усяго вышэй сказанага. Моя асабістая выснова я зрабіў. Па-першае, я лічу, што функцыя Бабарыкі на гэтых выбарах гэта мабілізаваць электарат, які б у адваротным выпадку застаўся б, зрабіў бы байкот, не пайшоў бы на выбары. Адназначна, ягоная мэта абудзіць і прымусіць людзей прыйсці на выбарчыя участкі, стварыць ілюзію таго, што была нейкая палітычная барацьба і тым самым легітымізаваць гэтыя выбары. Гэта адзіная прычына, чаму яго дапусцілі, потому што зарубіць яго не было абсалютна ніякіх праблемаў у Лукашэнкі, ніякіх. Гэта па-першае. Па-другое, я лічу, што гэты чалавек увогуле не мусіць быць дапушчаны ў палітычнае кіраўніцтва краіны, таму што яго мысленне камерсанта, бізнесмена, для якога бабло вышэйшае за ўсё, таму што яго няма каштоўнасцяў, таму што ён хлусіць. Всё, а зараз чытаю ваш чатик. Так, колькі нас там, сотня ўжо глядзіць? Не, у меня вось застыла на 21, нейкі глюк Ютуба. Напишите, калі ласка. Так. Вось. Так, каментуюць словы Бабарыкі. Прабачце, сябры, што я не чытаў чатик, просто у меня тут реально зашмат, ну, тут пишут цішэй зрабі гук. Прабачце, калі ласка, но я просто не могу переключацца між такой колькасцю вокнаў. Тут у меня і OBS, і YouTube, і свае гэтыя падказкі тэкставыя, і файлы, якія мушу вам паказаць. Я просто заблытаюсь, калі я пачну яшчэ ў працэсе чатик чытаць. Ну да, пишут про Польшу, что Исигорий Греков с 1867 по 1914 вообще никакой государственности Польши не было. Ну так что зараз? Не было национально-вызваленчай борьбы поляков, ці що? The Watcher, Бабарыка, внебрачный сын Ельцина. Смешный жарт, дякую. Норм слышно. Послушайте, ну нет у него нормального гуманитарного образования, просто бизнесмен, но не более того. И он нават не бизнесмен, нагадаю, и он топ-менеджер корпорации, державной российской корпорации. Это не то же самое, что бизнесмен, прошу зауважить, это разные речи. Свис Дес. Он просто, как любой политик, виляет жопой, чтобы всем угодить, и вашим, и нашим. Прымаўка такая. Як вызначыць, што палітык хлусіць? Ён пачынае шевеліць уснамі. Аленка Р. Го социальную революцию вместо Бабарыка. Об этом будет другая полова стрима. Баблорыка. Ой, Ирина Скиба. Да, смешно. Аленка Р. Лучше бы у нас не национальное сознание было, а классовое. Не нужны нам никакие общие идеи с начальниками и государством. Ну, так-то да. Але, ну ось я просто гляжу з такого пункту гледжання, хай би хоч
нейкая была свядомасць, разумееце? Михал Кісель, Бабарыка гэта папаша Грыфін і такія ж у яго каштоўнасці. Сябры, дарэчы, у мяне яшчэ трабл быў чамусьці з данатамі. Не атображаецца. Я настроіў такую прикольную гукавае апавяшчэнне на данаты і карцінку такую смешную, але чамусь мне іх не паказвае на стріме. Калі нехта мне зараз данаціў, напішыце аб гэтым чаціку, каб я ведаў. Ці можа мне адкрыць адразу Donation Alerts? Зараз пагляджу. Просто хочется, каб было все прям пригоженько, классненько. Зараз. Так. Я был в Китае, в Китае средняя зарплата $1000. Вельмі сумнівно. І, знову ж, сярэдняя, там може бути, да, не ведаю. Прабачце, у Беларусі таксама сярэдні заробак колькі там, можа, ўжо $600 ёсць. Ну і што? Так што у нас большасць народа атрымоўвае $600? А кошты якія таксама? Так. Михаил Кисель, не існуе правильной диктатуры. Все так. Сон 2. Он даже не критикует власть, о чем тогда он за Луку. Ну, он за Луку, хоча ён таго ці не, я б нават так сказал. Ірына Скіба, он сапраўды не ведае пра фальсіфікацыі, ці робіць выгляд? Безумоўна, робіць выгляд. Усё ён ведае. Гэта ягоная хітрая гульня. Але, прабачце, гульня праз падман людзей, наўпроста, я не думаю, што такое трэба. Вось яшчэ, дарэчы, што хацеў сказаць, вылецела з галавы. Чаму у нас людзі ідуць за бабарыкамі, за цыпкаламі? Таму што у нас 26 год не было палітыкі, не было палітычнай барацьбы, людзям не было на чым навучыцца. Они не маюць сталага прыкладу таго, каб іх рэгулярна падманвалі. Паглядзіце на людзей у Украіне, якія они недаверлівыя, як яны не вераць палітыкам. Бо іх ужо падмануў і адзін, і другі, і трэці. Яны вераць сваім лакальным лідарам, яны вераць сабе, сваім кам'юніці, да? А ў нас з'явіўся Ціхановскі, все, вось гэта Бог, ён нас прывядзе, і яны гатовы за яго парваць. З'явіўся Бабарыка, пачынае казаць рэчы, якія ім падабаюцца, все, яны гатовыя, яны яго не крытычна ўспрымаюць усе ягоныя слова. І ён просто выходзіць і кажа фігню, просто паўнейшую, якім все відэшна. І яны пачынаюць, ой, ну это такая многоходовочка, ой, ну это он просто пытается там всех перехитрить. Ой, ну это у него тактичная уловка. Разумеете, яны апраўдваюць відавочную фігню. Ну вось. І таму, што у нас людзі неіскушонныя ў палітыцы. Яны не прывыклі, да, што іх падманваюць і іх вельмі проста ашукаць. Яны думаюць, што ўсе, акрамя Лукашэнкі, добрыя. Откуда у него почти 10 тысяч подписантов, купил или Лука помог? Ну не, я поверю, что гэтыя хомячки, там айтишники, ну не айтишники, это образы для айтишников, пробачьте, хипстеры, во. Хипстеры гэты там поподписывались на его, я поверю. Так. Даяна Ф. Николай, трактовка слишком однобокая и субъективная. Я поняла иначе, что он не верит, что массовые репрессии развернутся против его команды. Послушайте еще раз. Тады тым больш. Чаму ён у гэта не верыць? Ён што, на што ён разлічвае? Дзе яго гарантыя? Дзе ягоная гарантыя? Калі гэта было супраць іншых, чаму не можа быць супраць яго? У любым выпадку, вось это то, пра што я зараз сказаў. Ён сказаў відавечную фігню, вы пачынаеце яго апраўдваць. Ён не сказаў, рэпрэсіі не развернуцца супраць маёй каманды. Ён сказаў, у прынцыпе, масавыя рэпрэсіі гэта міф. Ну прабачце, калі ты, сябра, не можаш выказаць свае думкі так, каб іх нельга было трактаваць дваяка, ну гэта твая віна, не моя. Таму я аналізую то, што я кажу. Суб'ектыўна, аднабока, ну окей, тады слухайце Бабарыку. СССР жив, скоро объединимся. О, подъехал, это самое, Вар'ятня подъехала. Так. Артем Мироненко, дякую. Так.
Даяна Ф. Николай, я не могу понять вас. Вы хотите нейтрально или с уклоном в ту или иную сторону транслировать свое личное мнение и видение? Ну, конечно, я транслюю свое особистое меркование и бачення. Якой вы хотите нейтралитет? Я заидеологизованный человек. Так? У меня есть громадский идеал, до якого я імкнуся. Я анархіст, гэта моя палітычная ідэалогія. Аднак гэта не значыць, што ў сваім палітычным аналізе я прытрымліваюся толькі адной ідэалогіі і не бачу ні ўлева, ні ўправа. Аналізаваць я імкнуся аб'ектыўна. Але гэта не значыць, што я з гэтага, што я не маю уласнага бачання таго, як мусіць быць. Разумееце гэтую тонкую грань? Вось. Это не значит, что я до всего на свете там подхожу только там праз призму анархизма. Хотя скажение у меня, конечно, не присутнейшее. Любая идеология, тым ліку анархизм, это спрашчэнне рэчаіснасці. Я маю свое уявление, свою идеологию. Однако я не претендую на 100% объективность. Не, у меня классовый анализ, у меня революційный анализ. Бо мета моего анализа это не просто посидеть и подумать, ой, які я разумны, глядзіце, як я класна аналізаваў, да? Як тепер зараз будзе гэта прыгожа гучаць, як гэта ўсім спадабаецца. Не, мета моего анализу канчатковага гэта прывесці сябе і грамадства да вызвалення. Вось вам моя, хочаце называйце гэта аб'ектыўнасцю, хочаце не. Ой, нехта адпраўляе паведамленне і у мяне адразу чацік уніз прыгае. Так, ужо амаль дачытаў чацік. Зрабі выразку са стрыма толькі з гэтым пытаннем, раскіну бабарыкнутым сябрам. Так, зраблю абавязкова. Будзе 2 выразкі са стрыма па выніках яго. Ірына Скіба. Што бабарыка, што цапкала кажуць пра тое, што трэба думаць толькі пра будучыню, калі ім пытанні задаюць пра мінулае. Мне не падабаюцца такія зняважлівыя адносіны да гістарычнай спадчыны. Абсалютна верна. Таму што калі ты не ведаеш мінуўшчыну, ты забылася беларускае слово, абречён паўтараць яе памылкі ў будучыні. Абавязкова. Давайте зараз немцам скажем, слушайте, давайте забудемся пра будучыню. Што там было з 33 по 45, ну і хрен з ним, было і было, давайте рухацца наперад. Што з гэтага атрымаецца? Нічога добрага. Гісторыя – гэта наша навука. Іншай навукі у нас няма. Альбо мы рефлексуем, аналізуем тое, што мы пражылі, альбо мы працягваем рухацца проста ў нейкую, прабачце, дупу. Сегодня меня Радио Свобода заблокировало за то, что бабу Рика вывел на чистую воду. А что вы там написали? Скажи, коли ласка. Все кремлевские тролли за бабу Рика. Так, это вельми подозрено. Даяна Ф. Наше общество не цельное, нет солидарности, есть только массовая истерия, подоблека которой объединится для того, чтобы дружить против кого-то. И да, много агрессии. И это тренд на сегодня. Ну, то, что громадство не цельное, это я згоден. Яно и не может быть цельное. Классовое громадство не может быть цельное. По-перше, мы уже поделенные по принципу наявности и отсутности у нас привилеев. Есть клас привілеяваны, які мае грошы і ўладу. Есть клас, у якога іх няма, які мусяць хадзіць кожны дзень на працу, да якога належым мы з вами. Так, 107. Выдатна, нас больш за 100 чалавек. Глючыць мой YouTube, не паказвае колькі нас. Дзякую усім, хто напісаў. Михаил, Светлана, Dance with Dance, Саша, так, Алекс Хар і Светлана. Да, сябры, прабачце, што не зачытываю все паведамленні з часіку, бачыце, іх просто вельмі шмат стало. Владислав Пиртань. Сколько процентов белорусов знают значение слова легитимность? Не ведаю. Давайте адукоўваць. Про легитимность. Паглядзіце, каму цікава, я зрабіў цэлы аналітычны відос на гэтую тэму яшчэ даўно. Адзін з моих першых відосаў «Банда ва ўладзе» называецца. «Банда ва ўладзе» на маім канале. Вось, хто хоча пра легитимность адукавацца троху, паглядзіце. Павел Хал, здаецца, не бабарыка, а бабалука. Блин, прикольно, пошли у меня какие юморные подписчики. Даяна Ф. Люди хотят нового царя, идола и пастуха в одном лице. Есть, например, один такой. Так, гэта правда, на жаль, гэта так. И мы робим все, каб гэта выправить. И про гэта будзе другая частка стриму. На всех раб очей. На всех белорусских политических каналах российские тролли топят за бабарь. Так, это уже казал. Артем Мироненко. Не будет революции, пока в Беларуси нет хотя бы 300 тысяч готовых сесть на сутки. Вельми близко до истины, насамрэч сказано.
Владислав Піртань, што думаеш пра тэорыю рэвалюцыі Ларі Даймонда? Не знаёмы ўвогуле з гэтым. Калі хочаш мяне азнаёміць, кінь, калі ласка, ў Тэлеграм ці ў каментары на YouTube. Даяна Ф. Сережа, хоть дотронуться, мы из Витебска приехали. Это была цитата зараз откуль? Напиши, коли ласка, откуль эта цитата. Нужно людям посмотреть Мацкевича, чтобы перестали эмоционировать на Тихановского, Цепкало или того же Бабарику. Так, блин, мне так крыўдно, что Мацкевича так мало людей глядите и смотрит, потому что он не бегая, не хайпуя, не танцуя у тиктоку, да, как это я роблю. Он там не супер хайповый, он не умеет там супер пригоже себя подавать, але он реально классные речи каже, які просто нужно, блин, высечь на ілбе у кожного Бабарика, альбо у кожного Цепкарика. Ну, реально, треба просто это Мацкевича повсюль, блин, пихать и пиарить. Так, наконт Ціхановська, калі ён робіць не тое, што трэба народу, то чаму... Подожди. Наконт Ціхановська, Михал Кисель, калі ён робіць тое, што трэба народу, то чаму не? Ну, я уже казаў про яго. Федор Юшкевич, какой ты предлагаешь план на гэты выборы? Актыўны бойкот. Бойкот и бойкот и бойкот. Так. Аленка Р. Быть ангажированным не значит врать и нести херню. Ну, так. Просто глядишь про свою призму, это нормально. Призма есть у каждого, я вам так скажу. Ну, а человек, який каже, что он супер объективный, у его так само есть своя призма. Свой погляд, своя ангажированность. Аленка Р. А наоборот, части чек, кто делают вид, что они объективные, на самом деле крайне ангажированы, да еще и не могут это рефлексировать честно. Правда. Дотронуться до Сережи хотела женщина из Витебска во время сегодняшнего пикета на Комаровке. Блин, просто рука-лицо. Ой, який трэш. Ну, это трэш. Ну, что еще сказать. У Мацкевича есть канал на Ютубе, есть Евро-Беларусь канал. Загуглите Евро-Беларусь, там есть ягоные лекции. Але уласнага нема. Напишите, блин, ему, ну, у приват, каб створив свой властный канал. Так. The Watcher. А проблема в том и есть, что те, кто умные говорит, тех не слышат. Слышат громких типа Тихановского, а очень умные и дельные в тени остаются. На жаль так, але давайте працаваць, каб выправить обстановку. Мацкевич можа і класныя рэчы казаць умее, але пратэсты злівае лепш. Блин, покажите мне хоть один протест, які зліў Мацкевич. Ён ніколі не быў таким прям лідарам, каб за ім ішлі людзі і каб ён мог нешта зліць. Так, сябры, зараз маленькі перарыўчык. Я схожу ў прыбіральню, зраблю себе гарбаты і мы бомбім самую галоўную частку стрыму, у якой я адкажу на пытанне, што нам рабіць на гэтыя выбары і ўвогуле для таго, каб пачаць жыць лепш, вызваліцца як індывідуальна, так і ўсім грамадствам. Ставлю заставочку, заценіце, напишите, як вам новая моя заставочка, і праз некалькі хвілін літаральна мяне чакайце, не разбегаемся.
Ну все, працягваем. Все там кайфанули, я спадзяюся, патанчылі под заставочку. Turbo Killer называется трек, вось мне в чатику написали. Так, ну что, поехали. Дзякуй всім, хто актыўнейшае ў чаце, піша свае меркаванні, я ўсё чытаю, але не на ўсё адказваю, прабачце, да, гэта не атрымаецца. Так. Стратегія нашага супраціву. Як мы будзем звяргаць рэжым Лукашэнкі і дабівацца вольнага жыцця, персанальнай індывідуальнай свабоды і дабрабыту. Я вельмі доўга збіраў у кучу усе свае думкі на гэты конт. Таму што думак вельмі шмат і ідэй вельмі шмат і столькі ўсяго хочацца сказаць. І мне галоўная праблема на весь гэты тыдзень было не тое, што сказаць, а тое, як ўсё то, што ёсць з галавы, скампанаваць і раскласці па паліцах. Спадзяюся, у мяне атрымалася. Дык вось, што я падумаў, найлепшым чынам будзе прадставіць сваю ідэю, сваю стратэгію як задачу. Вот у нас дано, і вось што нам трэба зрабіць. І як нам прайсці з пункту А у пункт Б. Трэба для гэтага нам што? Сістэмнае мышленне, інтэлект, адукацыя. Бо, як я ўжо казаў раней неаднаразова, супраць нас агромная, моцная сістэма, рэпрэсіўная, сістэма ідэалагічнай гегемоніі, сістэма дзяржаўнага апарату. Для таго, каб яе перамагчы, мы не можам яе ўзяць сілай, бо сілы не роўныя. Гэта асіметрычная барацьба. Адсюль выснова, што перамагчы мы можам толькі інтэлектам. Вось. Да, яшчэ раз паўтаруся, чацік я прачытаю ўжо напрыканцы гэтага блоку, прабачце, і ўсе пытанні таксама пазней. Вось глядзім на гэта як на задачу. Што нам дано? Дано аўтарытарны, рэпрэсіўны рэжым, які не дае нам свабодна жыць, развівацца, які робіць кучу перашкод для развіцця як асобы, так і грамадства і тармазіць прагрэс. І вялікая колькасць людзей думае, што здабыць перамены гэта азначае здабыць сабе новага прэзідэнта, абраць новага прэзідэнта. То бок у людзей у галовах, што равно перамены равно новы прэзідэнт. Новы прэзідэнт равно перамены. Гэта не так. І ў гэтым адна з самых велічэзных памылак прыхільнікаў Цепкалы, Бабарыкі, Ціхановскага і так далей. Чаму? Чаму так? Колькі год уже нашаму аўтарытарызму? 26 год. Лукашенко будаваў 26 год сістэму аўтарытарную. І яна пралезла, гэты аўтарытарызм, пралез ва ўсе сферы беларускага грамадства. Улада Лукашэнкі, ягоны рэжым, гэта ўжо далёка не толькі дубінкі і тэлевізор. Гэта цэлы комплекс усяго на свеце. Аўтарытарызм, як я ўжо сказаў, ён пранік ва ўсе сферы, па ўсіх напрамках. Ён змяніў свядомасць людзей. Ён змяніў іхнія каштоўнасці і погляды. Як змяніў, я думаю, тлумачыць не трэба. Гэта і апалітычнасць, гэта і атамізацыя, гэта і нявер'е ва ўласныя сілы, гэта нежаданне ўвогуле мець нешта агульнае з палітыкай, гэта нежаданне думаць, гэта і жаданне зваліць у тых, у каго хоць троху ўключаецца крытычнае мысленне. Гэта ўсё за 26 год зрабіў аўтарытарызм. Ён сфарміраваў сацыяльныя інстытуты. Школа лукашэнкаўская армія, лукашэнкаўская ВНУ і гэтак далей. І ўсё гэта на працягу 26 год, уявіце сабе, як гэта шмат, это ўжо цэлае пакаленне. На працягу 26 год фарміравалася ў гэтым адзіным рэчышчы. Да, і Лукашенко сфарміраваў устойлівую плыню з моладзі таксама, што немалаважна, якая цячэ ўвесь час такі ручаёк, да, крынічка такая перацякае на захад. Усіх, хто мог бы быць пратэстоўцамі, хто мог бы рухаць краіну наперад, хто мог бы інтэлектам сваім паўдзельнічаць у пераменах, яны ўсе валяць, таму што гэта прасцей. Бачыце, ён не дурань, ён не стаў закрываць межы. Вось, але гаворка не аб гэтым. Пад Лукашэнку, як я ўжо сказаў, падстроіліся ўсе сацыяльныя інстытуты. Змянілася структура грамадства і свядомасць людзей. І гэта нельга памяняць адной толькі зменай прэзідэнта. Таму што ўся сістэма пабудавана пад Луку, а сістэма мае агромную інерцыю. Разумееце?
ты меняешь одну фігуру, і нават калі ён там просто будзе рваць рубаху на грудзі, рэформы, то зламаю, это зламаю. Па-першае, яму не дадуць гэта зрабіць, таму што акрамя Лукашенка ёсць цэлая россыпь міністраў, а ёсць яшчэ чыноўнікі рангам ніжэй, якія з'яўляюцца бенефіцыярамі гэтай сістэмы, якая ментальна блізка. І ёсць цэлая просто огромная колькасць фактараў, якія будуць рухацца як далей, яны запряжаны па інерцыі, таму што сацыяльныя інстытуты маюць вялікую трываласць і інерцыю. Вось што вельмі важна. Таму, сябры, адной толькі зменай прэзідэнта мы не дасягнем тых перамен, якіх мы хочам. Бо у людзях у галавах, так груба кажучы, савок, у людзей у галавах апалітычнасць, абыякавасць да грамадскага жыцця і вот этот вот правадырызм, па-расійску кажуць важдзізм, да? Што яны чакаюць нейкага месію, які прыйдзе і ўсё зменіць за іх. Пажадана без іхняго дзела. Лепшы прыклад гэтага месіянізма гэта сённяшні пікет на Камароўцы. Колькі у Ціхановскага падпісчыкаў? Амаль 200 000. Колькі прыйшло сёння паставіць подпісы? Ну максімум, добра, калі з усімі, хто чарге стаяў, хто сышоў, потым прыйшоў. 1000 максімум. Колькі гэта, гуманітарый? 0,5%. Так? Калі не памыліўся. Да, 0,5%. Вось, і это при тым, што не ён адзін заклікаў. Заклікала таксама народная грамада всімі сваімі медыйнымі магутнасцямі. Ну вось у іх разлік. Я падпісаўся, я напісаў стоп-таракан, і то напісаў стоп-таракан, гэта яшчэ таксама смеласць некаторым трэба. А перамены няхай робіць нехта іншы, але мы да гэтага вернемся троху пазней. Так давайте вызначымся. Мы ратуем Беларусь, мы імкнемся зрабіць сваю краіну свабоднай, ці мы скідаем Лукашэнку. Гэта не адно і тое ж. Першая задача нашмат большая, чым другая. Канешне, Лукашэнку нам скінуць трэба, і мы гэта зробім раней ці пазней. Аднак, ну, прабачце, ён не вечны, разумееце? Раней ці пазней ён сыдзе. А сацыяльныя ўсе гэтыя інстытуты і свядомасць гэта ў галавах людзей, гэта ў іх савок, гэты правадырызм, ён застанецца. І менавіта вось гэтыя абмежаванні яны не дадуць Беларусі стаць свабоднай і прыдбаць нам дабрабыт, палітычныя права, свабода і ўсё астатняе. Спадзяюся, я выразіўся ясна. Вось, і галоўная памылка апазіцыйнай прапаганды ўсёй, што яна заўсёды перамены прыраўнівала вось это вот скіданне Лукашэнкі да дэмакратычнай Беларусі. Всё, няма Лукашэнкі, Беларусь демократичная. Лукашенко есть, Беларусь не демократичная. Да нифига, это не так. Где гарантия, что после Лукашенко не придет новый авторитарный кіраўнік? Яе нема. Сябры, реально, я зараз сижу, и у меня есть такое подспудное адчуванне, что нас, у выпадку, калі зараз просто Лукашенко не сыдзе, калі нас не сажре Россия, я спадзяюся, гэтага не адбудзецца, дарэчы, зараз вельмі спрыяльны момент, потому что Россия занятая своими справами. У меня реально есть такое вот интуитивная чуйка, что нас чакаюць косметичные перамены. У нас Лукашенко заменится на нейкага іншага енка, да, ці там ускага, ці там ыка нейкага, да, і нічога не зменіцца ў сутнасці. Будуць змены касметычныя. Прыбяруць там нейкіх самых адыёзных чыноўнікаў, перастане прэзідэнт лухту несці пра абосраных кароў, і ўсё. А мапаўцы, тыя, якія лупцавалі вас, нас, мяне, все гэтыя гады, яны як былі пры пасадах, так і застануцца. А чыноўнікі, якія прымушалі ставіць подпісы за Лукашэнкі, яны як былі, так і застануцца. Не ведаю, што яшчэ у прыклад прывесці. Дзедаўшчына ў арміі застанецца. Закон аб супрадзеянні экстрэмізму застанецца. Закон аб масавых мерапрыемствах застанецца. І все гэта, армія, там такая дэбільная, карная псіхіятрыя застанецца. Гвалт у месцах пазбаўлення волі застанецца. Можна пералічваць да вечара, просто это, узгадаць надо, да? Вся гэта трэш, это дерьмо, якое і робіць нас незадаволенымі, яно і застанецца, калі мы толькі зменім аднаго прэзідэнта на іншага. І я гэтага рэальна баюсь, што вось зараз такім вось людзям, якія не крытычныя, яны, Лукашенко, козёл, такой-сякой, ім скажы, давайте мы вам замест Лукашенка іншага, які будзе казаць вам тое, што вам падабаецца, паставім, і яны будуць яму рукаплескаць, і бяруць такого самого папуліста. Але ладно, я адцягнуўся. Як я ўжо сказаў,
люди крычаць стоп тараканы, але бачна, што мысляць яны рэальна па-стараму, што вось зараз прыйдзе пахан, які нам все зменіць, усё дапаможа, а высілкаў ніякіх мы не будзем рабіць. У людзей няма па-ранейшаму палітычнай культуры, няма культуры палітычных дэбатаў, няма палітычнай адукацыі. Я гэта бачу па людзях, якія пішуць у мяне ў каментарах всякія хейтарскія каменты. То бок на папярэднім стрыме я пракрытыкаваў Ціхановскага. Хто быў, я думаю, вы згадзіцеся, я пакрытыкаваў яго крайне карэктна, культурна, з павагай, адзначу ягоныя добрыя бокі. Бакі добрыя адзначу. Аднак сказал, але вось тут я лічу неправільна. І гэтага было дастаткова, каб ягоны электарат, ну, частка ягонага электарата, не буду за ўсіх казаць, пачала мне пісаць, якой я там, прабачце, гандон, якія такі-сякі, карацей, я нічога сам не зрабіў, я там вообще непонятно откуда вылез, а Ціхановскі, ого-го. То бок, разумееце, это аб чым кажа? Адсутнасць палітычнай культуры. І вы уяўляеце, што будзе, што калі не рабіць карэнных зменаў, калі не змяняць сацыяльныя інстытуты, не выкарчоўваць пад корень усё тое, што нарабіў Лука за 26 год, мы будзем жыць проста пры новым Лукашэнкі. З такім лёгкім еўрапейскім лоскам. І пры старых сацыяльных інстытутах, пры старом рабстве. І людзі радыя падманвацца. Радыя падманвацца вось такім вось бабарыкам, цыпкалам, таму што яны ім абяцаюць мінімум высілкаў і новае жыццё. Краіну для жыцця, да, там ці яшчэ нешта. Што прасцей можа быць? Пастаў подпіс і ўсё, і больш ад цябе ніякіх высілкаў не трэба. Ну, ці там схадзі на плошчу, а што на плошчы будзе, калі нас збярэцца 100 000, то нас не будуць разганяць. Вот это хлусня, я про гэта пісаў у Тэлеграме, калі ласка, зайдзіце ў Тэлеграм, спасылку ў апісанні, і прачытайце мой артыкул на гэтую тэму. Калі Ціхановскі сказаў у інтэрв'ю Радыё Свабоды, што мы з нас відзе 100 000, ніхто нас разганяць не будзе. Гэта бред сівай кабылы. І калі іншыя гэта кажуць, я просто хапаюся за галаву. З чаго вы, узялі, што вас не будуць разганяць? Адкуль у вас гэтая упэўненасць? Гэта неправда. А мапаўцам без розніцы 100 000 разганяць ці 200. Ось. Або этом таксама яшчэ пазней скажу. Карацей, як я ўжо сказаў, калі мы все старое пакідаем, а мяняем толькі прэзідэнта, ніякай краіны для жыцця не будзе, ніякіх перамен не будзе. Будзе ўсё тое ж дзермо. Таму наша мэта, вось я ўжо прасоўся, памятаеце, я сказаў на пачатку пра задачу, вось дано, вось мэта. Таму прамежкавая наша мэта гэта змяніць сацыяльныя інстытуты. Гэта змяніць свядомасць людзей. Гэта пераўтварыць беларускае грамадства. Не адну вінцік в сістэме, хай і галоўны вінцік, да, там наверсе прэзідэнта, а перарабіць усё грамадства, пераразмеркаваць у ім уладу. Як гэта рабіць? Самымі агульнымі словамі, так акрэсліўшы, развіваць самаарганізаваную грамадзянскую супольнасць і адваёўваць свае правы. Развіваць самаарганізаваную грамадзянскую супольнасць і адваёўваць свае правы. Якія нас будуць зараз па пунктах канкрэтна, да? Як гэта можа выглядаць. Якія нас па пунктах будуць пасцерагаць складанасці. Гэта атамізацыя. Што такое атамізацыя у кантэксце сацыялагічным, грамадскім? Гэта калі кожны чалавек дбае толькі пра сябе, жыве ў сваім маленькім мірку, самадастатковым, не цікавіцца грамадствам, палітыкай, не цікавіцца, у якога мінімум сацыяльных сувязяў з іншымі людзьмі, з суседзямі, з калегамі па працы, з роднымі. І гэтыя сувязі яны вельмі слабыя. Ось. Гэта атамізацыя. І атамізацыя ў беларускім грамадстве, яна крайне высокая. Просто паглядзіце, як жыве любая еўрапейская нацыя. Якія яны больш калектывісты, як они адзін аднаму дапамагаюць. У беларусаў таксама ёсць пэўныя зачаткі, потому что не таму, што гэта адбываецца толькі таму, што у прынцыпу чалавеку уласціва выбудоўваць гарызантальныя сувязі з сабе падобнымі. Гэта ў нас, калі хочаце, у прыродзе ёсць, да? Гэта наш сацыяльны інстынкт, гуртавацца. А дзяржава ўвесь час па гэтаму б'е. Яна не хоча, каб мы гуртаваліся, хоча, каб мы кожны быў сам за сабе.
каб не дбаў пра суседзяў, не дбаў пра бліжніх, а толькі думаў, як мне схадзіць на працу, затарыцца ў магазине вот такими вот пакетамі, прынесці домой паболей, атрымаць зарплату паболей, прасунуцца па кар'ернай лесвіцы і гэтак далей. Вось чаго хоча ад нас дзяржава і капіталістычная сістэма. Гэта называецца атамізацыя. І гэта прамы вораг грамадзянскай супольнасці, прамы вораг самаарганізацыі. Вось супраць гэтай атамізацыі нам трэба змагацца і супрацьпастаўляць свае высілкі высілкам дзяржавы па атамізацыі людзей. Як дзяржава атамізуе людзей, як яна нас раскалывае, прымушае адзін аднаго ненавідзець, я думаю, тлумачыць не трэба. Гэта вы ўсё выдатна ведаеце і бачыце. Далей. Вельмі часта прыходзіцца чуць пра тое, што вось пакуль не закінем луку, жыццё не палепшыцца. Канешне, скінуць луку гэта вельмі важна. Гэта абавязкова для нейкіх там глобальных пераменаў на ўровні грамадства. Аднак, прабачце, сябры, вам наяўнасць Лукашэнкі замінае начальніка на працы, які вас абражае, паслаць на 3 літары. Вам Лукашенко замінае зрабіць страйк на працы. Ці можа вам Лукашенко замінае, ну, гэта зараз звяртаюся да тых, хто кажа, што вось у меня такі фідбэк, ведаеце, на адным з ранейшых стрымаў, да, з рудабескай паказухай. Некаторыя крычалі: ой, ты фігню несеш пра самаарганізацыю, нам галоўнае свергнуць Лукашенка, інакш все, завтра капец, трындзец, все пропало. Я хочу вось, адказваючы умоўна, да, палемізуе так завочна з гэтымі людзьмі. Сябры, вам Лукашенко не замінае займацца палітычнай адукацыяй зараз. Вам Лукашенко не замінае падтрымоўваць блогераў, грамадзянскую супольнасць. Вам Лукашенко не замінае сабрацца з нейкімі сябрамі па працы, па лесвічнай клеткі і пачаць нешта рабіць карыснае для свайго ж уласнага жыцця. Разумееце, прыбраць, там, не ведаю, пад'езд свой, пачаць разам адстойваць свае правы. Глядзіце, колькі у нас было лакальных канфліктаў, там тыя ж там і ў Светлагорску, і ў Берасці. Да ў Берасці, да, там прэсінг пачаўся толькі нядаўна, калі на іх там они рэальна там выйшлі прямо на палітычны ўзровень. Але яны змагаліся за свае правы. А колькі такіх заводаў пастроена было, а людзі нічога не зрабілі. Вам Лукашенко не замінае гэта рабіць, разумееце? Вам Лукашенко не замінае самаарганізоўвацца на пэўным узроўні. Да, канешне, калі там ужо пойдзе да палітычнага ўзроўню. Разумееце, аб чым я кажу? Што, канешне, Лукашэнку скідаць трэба. Аднак і без ягонага скідання, без вось гэтага выхада на плошчу і з шапказакідательства дурацкага, да, то, што нас выйдзе 100 000, нас ніхто не разгоніць, ужо можна рабіць вельмі шмат. А нам некаторыя лідары, не буду называць іх імя, зводзяць усё да таго, што палітычная барацьба і ваш палітычны удзел гэта толькі выйсці на плошчу і сказаць там стоп таракан. Вось нейкі дзень X1 адбыўся, калі ўсе выйшлі, усе нешта зрабілі і все, пасля гэтага мы зажылі лепей і можна далей вяртацца да сваіх гэтых да свайго атамізаванага жыцця. Гэта не так. Так не здабываецца свабода. Свабода, дабрабыт, гэта тое, за што трэба змагацца штодзённа. Я кажу пра тое, што гэтую барацьбу трэба пачынаць ужо зараз. І вельмі ў шмат якіх момантах штодзённых наяўнасць Лукашэнкі нам не замінае гэта рабіць. Чаму нужна ствараць самаарганізаваныя суполкі людзей? Чаму трэба чаму яшчэ яны для нас неабходныя, палезныя? Таму што нават калі нам давядзецца адстойваць свае правы на вуліцы, а гэта нам давядзецца, паверце, і не толькі зараз, але і пасля таго, як мы скінем Лукашенка, як кажуць, запомніце гэты твіт. Нам нават для гэтага больш патрэбныя самаарганізаваныя грамадзянскія супольнасці, любыя, нават не палітычныя. Таму што гэта такія групы людзей, дзе ў людзей моцныя сацыяльныя сувязі. Вось уявіце сабе такі прыклад. Група сяброў з аднаго дома гуляе ў футбол на працягу некалькіх год. Аднаго з іх закрылі на суткі. Значыцца, астатнія дапамагаюць ягонай сям'і, пакуль там кармілец сядзіць, напрыклад, дзіцёнку, да? Дзіцёнка там з дзіцячага сада забіраюць, дапамагаюць збіраць яму перадачы, пішуць яму лісты, напішуць паўсюль у садсетках аб тым, што з ім так здарылася. І ўжо гэтыя людзі таксама будуць радыкалізаваныя, яны будуць злыя на ўладу. Іншы прыклад, валанцёрскі рух па этому самому. Вось зараз былі створаныя нейкія сацыяльныя структуры, сацыяльныя такія сукупнасці, да, в валанцёрскім руху, які там супраць ковіда, да, дапамогі медыкам. Уявіце, калі нават зараз
по гэтаму руху, напрыклад, кінуць кліч людзям адстойваць свае правы. Гэта ўжо ідзе распаўсюд інфармацыі і эмацыйнага нейкай падтрымкі ўжо па новых сацыяльных каналах. Разумееце, то бок грамадзянскія супольнасці, да, якія нават не палітызаваныя, яны ў момант вялікай палітызацыі, яны амаль заўсёды выстрэльваюць у палітычную сферу. Як, напрыклад, футбольныя фанаты. Ну, да якой ступені не палітычная суполка. Аднак жа, ва Ўкраіне сталі тым самым ледзь не авангардам рэвалюцыі. У Турцыі, калі былі пратэсты ў 13-м годзе вакол парка Гезі, таксама футбольныя фанаты ўдзельнічалі. А нашыя спецслужбы не дуракі. Паглядзіце, як они зачысцілі футбольных фанатаў усіх у 14-15 годах. Разгромілі ўсе футбольныя групоўкі. Хаця большасць з іх яны сваю палітызаванасць никак не афішыравала. Аднак яны думаюць, ага, суполка маладых хлопцоў, по 40-50 чалавек, якія могуць мала таго, што гуртуюцца, трэніруюцца разам п'юць піва, разам тусуюцца, а заўтра рэвалюцыя, дык яны 50 чалавек выйдуць амапаўцаў біць. Бачыце, спецслужбы разумеюць тое, што не разумее наша апазіцыя. Таму трэба заахвочваць стварэнне самаарганізаваных грамадзянскіх супольнасцей, трэба натхняць людзей самаарганізоўвацца па любым нагодам. І ў них будзе навык самаарганізацыі, які ім прыгадзіцца і на плошчы, і паўсюль, і на страйкі агульнанацыянальным, паўсюль, разумееце? Вось гэтая побытавая штодзённая самаарганізацыя. Далей. Калі вы ось, неправильно сказал, калі мы не навучымся самаарганізоўвацца, ствараць інстытуты грамадзянскай супольнасці, адстойваць свае правы з дапамогай іх, я вам гарантую, што нават пасля сыхода Лукашэнкі мы будзем жыць кепска. Я вам даю просто такую гарантыю. Калі у нас застанецца такое ж атамізаванае грамадства, якое чакае правадыра, якое чакае таго, што прыйдзе месія і іх выратуе, я вам гарантую, что после Лукашенко у нас не будет ни свободы, ни добробыту, ни по 500, ни чарки, ни шкварки. Так, это была прикладна полова. Что я хотел сказать, протягиваю и потом читаю ваш чатик. Далей. Зноў жа вяртаючыся да вось гэтых вось заклікаў Ціхановскага, Статкевіча, што толькі плошча. Яны не кажуць амаль ні пра што, ні пра то, што я зараз сказаў, ні пра падрыхтоўку актывістаў. Яны не кажуць, сябры, вучыцеся, як весці сябе пры затрыманні. Вучыцеся, не ведаю, стаяць, шыхтавацца, утрымліваць націск амапу на вуліцах. Яны не кажуць, вучыцеся не здаваць сваіх паплечнікаў, калі іх затрымліваюць. Яны не кажуць, наладьте сацыяльныя сувязі са сваімі бліжнімі, каб яны маглі вас падтрымаць у выпадку рэпрэсіі. І многа іншае. Нет, толькі плошча. Выйдзем, і ўсё само неяк вырашыцца. Нет, гэта так не працуе. Як я ўжо сказаў, мы змагаемся з агромнай сістэмай. Гэта вельмі асіметрычная барацьба. Яна мацнейшая за нас. Акрамя таго, улада шмат год, все эти 26 год, рыхтавалася да барацьбы менавіта з вулічнай пагрозай, з аранжавымі рэвалюцыямі. Уся рэпрэсіўная сістэма пад гэта заточаная. Дык ці не глупства гэта біць у тую кропку, дзе ад цябе улада чакае удар. Разумееце? Дзе яна найлепш падрыхтаваная, найлепш абароненая. Ёсць іншыя кропкі, у якія можна ударыць, дзе не чакаюць. А як з плошчай сябе паводзіць, уж паверце мне, яны ведаюць. Яны ведаюць тэхнічна, як разагнаць і 20, і 30, і 50 тысяч чалавек. Асабліва такіх, якія не гатовыя да таго, што будуць разганяць. Думаю, што вось мы зараз прыйдзем і амап разбяжыцца ад таго, што на 100 тысяч. Гэтага не будзе, я вам абяцаю. Калі толькі хтосьці не дамовіцца з амапаўскімі камандзірамі, ці там нейкі форс-мажор, да? У нармальнай сітуацыі гэтага не будзе. Таму, яшчэ раз кажу, трэба думаць, як абыграць эту ўладу, а не перець на неё напралом. Папрём напралом з непадрыхтаванымі людзьмі, будзе 2010 год. Поўны разгром, апатыя, дэпрэсія. Пры ўсім пры гэтым, я яшчэ раз падкрэсліваю, я за плошчу, за вулічныя пратэсты. Аднак удзел у іх мусіць быць свядомым. Па-першае, патрэбная крытычная колькасць людзей, которая б выходзіла на вуліцу і магла там нешта рабіць. Каб сабраць эту крытычную колькасць, нам якраз і патрэбныя гэтыя самаарганізаваныя супольнасці людзей. Сотні, тысячы іх па ўсёй краіне. Гэта працоўныя калектывы, там, па месцы жыхарства, грамадзянскія ініцыятывы, усё, што на свеце. Абы толькі людзі гуртаваліся,
кантачылі адзін з адным, падтрымлівалі адзін аднаго, выходзілі адзін за аднаго. Выйшаў адзін, яго затрымалі, праз суткі іншы выйшаў на плошчу. Разумееце, як гэта працавала ва ўкраіне паўсюль. То бок трэба рэальная падрыхтоўка. А то, что нам зараз запрягают, все, сейчас или никогда, вот мы выйдем и все, и сразу переможем. Не, гэтага не будзе. Патрэбныя людзі, якія гатовыя пакутваць на гэтай плошчы. Да, я об этом прямо кажу. Якія гатовыя сесть на сутки, вось адзін з моих чытачоў, гледачоў сказаў об этом правильно. 300 000 чалавек, якія гатовыя сесть на 15 суток и биться за мапом. Вось кто яны патрэбны. Калі вы думаете, что вы выйдете и вас не будут бить, не, гэта не так. Вы бачили, якія самнейл поставил, превьюшку, да, на гэты стрим? 2006 год, калі Казулін павёў непадрыхтаваных людзей на Акрэсціна вызваляць тыпу затрыманых. Супраць іх пусцілі СОБР, армейскі спецназ. Разумееце, правачце, спецназ унутраных войскаў. Газавыя гранаты, гумовыя кулі, і просто было жорсткае збіццё. Па чутках нават забілі чалавека, разумееце? Тады яшчэ не было так распаўсюджаны соцсеткі інтэрнэт, ніхто не мог гэта спраўдзіць. Разумееце? Вот что бывает, там был разгром просто трындец, людей просто сбили и перемололи. Я не хочу, чтобы это повторилось. Я хочу, чтобы мы были моцные, мы перемагали. Это не треба трактовать, что я вас зараз закликаю, ой, берите там зброю на площу и выходите свергать уладу. Нет, я до этого не закликаю. Давайте почнем хотя бы с того, что перестанем отдавать людям на людей при затрымании, отдавать ментам людей при затрымании. Разумееце, что калі менты затрымліваюць, не давайте затрымліваць, давайте хотя бы с гэтага пачнем. Я уже не говорю там про нейкія штурмы, там змаганні там за мапами и так далее, там голымі руками, тым больш гэта немагчыма. Давайте пачнем з гэтага, каб мы перабаролі страх перад гэтымі карнікамі. Вось. Людзі мусяць быць падрыхтаваныя, і яны мусяць прыходзіць і разумець, што яны могуць пацярпець. І яны, у іх настрой мусіць быць баявы. Все, мы гатовыя цярпець. І нават калі нас затрымаюць, паб'юць, пасадзяць на суткі, дадуць нам крыміналку, барацьба на гэтым не скончылася. У нас будуць яшчэ шансы і будуць яшчэ магчымасці. Не я супраць вось гэтай тэорыі апошняга шанса, як многія зноў жа зараз расказваюць. Про то, што вось зараз апошні шанс, а потым все, не будзе незалежнай Беларусі, все, з'язджаем, звальваем, я нікуды з'язджаць не збіраюся. Я хочу змагацца до конца. Конечно, ніколі не кажы ніколі, да, рознае можа задарыцца ў жыцці, я не заракаюсь. Але зараз я нікуды не збіраюся з'язджаць. Нават калі ўсе рэвалюцыі, на свеце тут праваляцца, пакуль я жывы, пакуль я на свабодзе, я буду тут і буду змагацца. Таму што моя барацьба гэта не да бліжэйшага выхада на плошчу. Моя барацьба за дэцэнтралізацыю улады, за тое, каб вярнуць людзям кантроль над іхнімі жыццямі. А гэта магчыма толькі пры размеркаванні улады ў грамадстве і пераразмеркаванні ўласнасці. Калі і палітычнае жыццё, калі і уся ўласнасць, усе рэсурсы грамадства будуць знаходзіцца ў руках дэмакратычных інстытутаў самаарганізаваных, праз прамую дэмакратыю. Вось тады будзе моя барацьба завершана, і то не факт. Да? Таму, яшчэ раз кажу, я за плошчу, я нікога не адгаворваю. Аднак, калі вы ідзеце і думаеце, што вось гэта апошні шанс і пасля гэтага ўсё, калі вы ідзеце і вы думаеце, што вас не будуць біць, ну вас просто спасцігне вельмі моцнае расчараванне. Вось што я вам скажу. І за сябе я вам скажу, у меня нет упэўненасці, што я зараз буду паўсюль выходзіць. На все гэта там пратэсты і іншае. Я буду выходзіць толькі, ну ось, меня там многія пытаюцца, а што ты пойдзеш на плошчу, А я не ведаю. Я буду глядзець па сітуацыі, па перспектывам, што гэта за людзі выйдуць, да? Потому што гэта адна справа, што 1000 чалавек сёння выйшла на плошчу, якія на легальны пікет, дзе яны ведаюць, што хутчэй за ўсё іх не будуць затрымліваць. А іншая справа выходзіць, як мы выходзілі 25 сакавіка 2017 года. Калі ты толькі ідзеш, і чакаеш, калі цябе разорвуць гэтыя псы, разумееце? Вось. То бок, сумуючы этот пункт, удзел у пратэстах мусіць быць свядомы. Вы мусіце усведамляць усю адказнасць за тое, што вы робіце, куды вы ідзеце. Так. Ну, да практычнай часткі. Гэта было такое агульнае, а зараз аб тым, што мы можам рабіць прямо зараз. І што мы мусім рабіць прямо зараз, незалежна ад таго, выбары зараз, не выбары,
Ціхановскі ёсць, Ціхановскага няма. Гэта тая барацьба, якой мы можам і мусім займацца заўсёды. Неважна, які прэзідэнт, я хочу вось змясціць фокус увагі з гэтага, да? Неважна, які зараз прэзідэнт, Лукашенко ці нехта іншы. Канкрэтна для перамогі над не толькі гэтым рэжымам, а для перамогі над увогуле ўсёй рэпрэсіўнай, не толькі над Лукашэнкам, а для перамогі ўвогуле над усёй рэпрэсіўнай сістэмай. Першае, гэта барацьба за свабоду слова. Я об этом уже шмат разоў казаў і паўтаруся. Свабода слова – гэта базавы інструмент для дасягнення ўсіх іншых свабодаў. Калі вы паглядзіце на гісторыю працоўнага руха, да, было такое чарцістскае движение, загугліце, чарцісты, да, працоўныя Великабрытаніі і іншых краін, якія змагаліся за набыццё права голасу, бо там у Великабрытаніі быў маёмасны цэнз і працоўныя не маглі галасаваць. Гэта быў працоўны скот, які мог толькі працаваць. Тое ж самае і тут. Нам дзяржава ставіць легально ставить палки у колеса для наших выказванняў. Уводятся списы экстремистских материалов, забороняются видосы, людей сажают на сутки за картинки в интернете, людей штрафуют за картинки, за мемы, за неправильные спасылки, за неправильные видосы. Это вельмі тревожная тенденция, это необходимо спыняць. Уваги ніякай на гэта. Увага толькі на ўсялякую, прабачце, фігню. Ну вот реально, грамадства у той бок не глядзіць. Вы не заўважыце, каб вас падапрут так з усіх бакоў, што вы без штрафа не зможаце рэпост зрабіць ніадкуль. Спачатку банілі анархісцкія сайты, потым забанілі Хартыю, потым Белпартызан. Разумееце, усё да гэтага ідзе. Мусіць быць барацьба за свабоду слова. Супраць закона аб супрадзеянні экстрэмізму, які гэтую свабоду слова вельмі моцна абмяжоўвае. Гэта самы галоўны зараз легальны інструмент у дзяржавы для таго, каб біць па галаве тых, хто вольна высказваецца, прыраўняць іх да экстрэмістаў і забараніць легальна іхнія законам забараніць іхнія выказванні, іхнія рэсурсы. Вось. Змагацца за свабоду слова трэба, бо гэта базіс для дасягнення ўсіх іншых свабодаў. Свабода сходу, свабода друку, свабода асацыяцый. Для таго, каб іх рэалізаваць, актуалізаваць, патрэбная якраз такі свабода слова. Найперш, она должна быць абсалютнай. За гэта можна і трэба змагацца ўжо зараз, не трэба чакаць ніякіх плошчаў. Другое, як я уже сказал, гуртаванне па месцы жыхарства і па месцы працы, пераадоленне атамізацыі. Пазнаёмцеся са сваімі суседзямі, калі вы яшчэ гэтага не зрабілі. Старайцеся гуртаваць свой калектыў на працы, каб у выпадку чаго збірайцеся, абмяркоўвайце нешта. Калі у вас есть кола сяброў, старайцеся яго пашырыць, збірайцеся дома, глядзіце палітычныя відосы. Абмяркоўвайце іх. Не ведаю. Удзельнічайце ў тых грамадзянскіх супольнасцях, якія ўжо існуюць. У нас іх просто агромны россып. Найлепшы прыклад гэта вось сённяшні валанцёрскі рух. Знайдзіце валанцёра ў сябе на раёне, згуртуйцеся з ім у двох, у трох, у пяцёх. Потым пачніце рэгулярна збірацца. Пачніце рэгулярна нешта рабіць для грамадства з такімі ж каксамі. Гэта ўжо будзе рэальны крок для пераадолення атамізацыі і для дасягнення лепшага будучыня. І з такіх вот ячэек грамадзянскай супольнасці вырастаюць і рэвалюцыі, і лепшае жыццё, і любое змаганне, і любыя перамены да лепшага. Трэці пункт – гэта самаадукацыя. Як я ўжо сказаў падрабязна, у нас няма, на жаль, палітычнай культуры, яна вельмі слабая. Няма палітычных ведаў. Глядзіце адукацыйныя відэа, глядзіце стрымы палітычных блогераў, чытайце палітычныя кнігі. У мяне есть на канале два відэо, называется «Што чытаць рэвалюцыянеру». Плейліст называется «Радыкальная літаратура». Просто зайдзіце туды, возьміце, пачытайце кніжкі з гэтага спісу. Вывучайце гісторыю, паліталогію, сацыялогію. Гэта ўсё крытычна неабходна для таго, каб розныя папулісты і крыкуны вас не маглі ашукаць і на вашым гарбу прыйсці да ўлады. Чацвёртае. Падтрымоўвайце грамадзянскую супольнасць. Гэта таксама ніхто вам не замінае рабіць ужо зараз. Прыходзьце на нейкія сустрэчы, палітычныя дэбаты, стрымы іншыя. Нават на стрымы Ціхановскага прыходзьце. Не адгаворваю нікога. Данатце, падтрымлівайце капейкай блогераў, якія нешта робяць. Прымайце ўдзел у грамадскіх ініцыятывах, якія ўжо існуюць зараз. У нас насамрэч у Беларусі някепская грамадская супольнасць. Прымайце ўдзел, цягніце туды сваіх сяброў, знаёмых, родных. Пятае. Удзельнічайце ў пратэстах вулічных, але рабіце гэта свядома. Заўважце, у маёй стратэгіі гэта толькі адзін пункт з 5.
Это 5-й апошні пункт. Гэта толькі один пункт. Калі іншыя, ось чым я адрозніваюсь, да, то бок, калі нехта не разумее. Іншыя кажуць толькі плошча, больш нічога не трэба. Выйдзем на плошчу, пераможам, Лукашенко не будзе, зажывем класна. А я кажу, не. Вось гэты 5-й пункт, удзел у пратэстах, гэта толькі адзін са складнікаў, які нам неабходны для таго, каб прыйсці да лепшага жыцця. Канешне, лепей усе 5 момантаў выконваць. Аднак на адным толькі выхадзе на плошчу, я вам абяцаю, вы не даможецеся лепшага жыцця. То бок, свядома і адказна удзельнічаць у вулічных пратэстах. Такім чынам, уся моя стратэгія будуецца на тым, што пратэсты перастаюць быць цэнтральным напрамкам дзейнасці, бо барацьба за лепшую будучыню, за лепшае жыццё гэта штодзённы працэс. Сябры, гэта тое, што трэба рабіць увесь час. І калі мы даможамся нават самакіраванага грамадства, анархізма, да якога я імкнуся, да якога я вас таксама заклікаю рухацца, гэта не значыць, што можна будзе лечь яшчэ на канапу, а сацыяльныя інстытуты самакіравання і калектыўнай там маёмасці будуць працаваць самі па сябе. Не, гэта так не будзе працаваць. Мы мусім прымаць удзел у грамадскім жыцці і да Лукашэнкі, і пасля Лукашэнкі, і ўвесь час для таго, каб усё гэта працавала, быць актыўнымі. Да, не абавязкова так кожны дзень рабіць, ну там як я, да, там кожны дзень там пішу тэксты, там здымаю відэа, яшчэ нешта. Не ўсе гэта могуць, але хаця б трэба разумець, што раз на тыдзень, просто вось хто хоча, зрабіце сабе засечку. Раз на тыдзень удзельнічаць у грамадскім жыцці. Нешта зрабіць, ось для самых просто супер лінівых, альбо заданаціць, альбо пайці на нейкі там сход, альбо сабраць усе дома сяброў, паглядзець нейкі відос палітычны, потым абмеркаваць, кніжку пачытаць услых, прыйсці на бібліятэку «Вольная думка» анархістскую у Мінску, да, калі яна адкрыецца, да, там хутка, можа, уже адкрылася, не ведаю, і з анархістамі патрындзець за анархізм. Вось, пачніце з гэтага. Вось такім чынам 5 пунктаў, якія я прапаную. Гэта змагацца за свабоду слова зараз, гуртавацца, пераадаляваць самаарганізацыю, падтрымліваць грамадзянскую супольнасць, тое, што ёсць зараз, самаадукоўвацца і удзельнічаць у пратэстах, але рабіць гэта свядома, усведамляючы ўсё, што вам можа быць, і рабіць гэта не як пацярпелы, прыходзіць туды не ахвярай, прыходзіць туды чалавекам, які як мінімум не будзе, які як мінімум будзе імкнуцца адбіць сябе і бліжняга ад затрымання. Вось. Ну і высновы з усёй гэтай апошняй часткі. Сумуючы ўсё. Скінуць Лукашэнку і прынесці ў Беларусь перамены – гэта не адно і тое ж. Паверхневыя перамены нам не патрэбныя. Яны не палепшаць нашае жыццё. Патрэбныя радыкальныя перамены, поўная перабудова сацыяльных інстытутаў. І трэцяе. Трэба, каб народ пачаў усведамляць сябе суб'ектам улады. Гэта, для таго, каб гэта адбылося, патрэбная доўгая арганізацыйная і адукацыйная праца. Усё, што я раблю, я лічу часткай гэтай працы. Гэтая праца мусіць весціся незалежна ад таго, хто будзе ў Беларусі прэзідэнтам. Канчатковая мэта – узяць уладу, каб в органы самакіравання узялі уладу. І тым самым прынеслі нам усім свабоду і дабрабыт на трывалай падставе. Каб наша свабода і дабрабыт не залежалі ад таго, хто зараз прэзідэнтам, а залежалі толькі ад нас. Всё, я скончыў. Зараз чытаю чацік. О, донаты былі бачныя, выдатна. Зараз бачу, хтосьці мне заданаціў, дзякуй вялікі, аднак я чамусь я не бачыў гэта раней. Ладно, поехали. Комментую ваш чатик. Может, нами не нужен президент, Вова Заболоцкий. Твои мысли по этому поводу? Я про парламентскую республику. Я уже это адлюстраваў. Конечно, президент нам не патрэбны. У шырокім сэнсе парламенцкая рэспубліка таксама. Конечно, гэта меншае зло, чым прэзідэнцкая рэспубліка, аднак не разлічвайце асабліва на это. Скриптис. Тихановский говорил, что уедет из страны после парламентских выборов. Уехал? Ну, як бачым, не. Але я не сачу за тым, што ён казаў.
Каспар Бекеш. Не, музыка гамно. Ну, неправда, музыка добрая. Так. Стас Петрик. Мікола, на твой погляд, чаму такі мацёры палітык, як Статкевіч, супрацоўнічае з Ціхановскім? Ён хоча стаць больш папулярным за кошт электарату Ціхановскага. Ну, відавочна, што у Ціхановскага вялізны медыйны рэсурс. У Статкевіча няма такога рэсурсу. Таму і супрацоўнічае. Во, у нас да халеры. А напішыце, колькі людзей зараз на стрыме. Чамусьці мне працягвае глючыць. Так, у вас там ідзе абмеркаванне між сабой. Так, нейкія там плюсікі ставіце. Плюсики. Мікола Менскі. У Гонконгу шматтысячныя пратэсты былі паўгады амаль без выніку. Чаму? Як без выніку? Ніфіга сабе. Яны пратэсты, калі што, яны пачыналіся для таго, каб адбіць закон, які не падабаўся пратэстоўцам. І яны яго адбілі. Як можна казаць, што без выніку? Яны дамагліся сваёй мэты. Проста яны далей потым пашлі ўжо далей, запатрабавалі больш палітычныя патрабаванні і не прывялі да выніку ніякага. Чаму? Ну, я магу толькі здагадацца таму, што яны не было ўсё ж такі дастатковай колькасці людзей, якія б гэтага патрабавалі. Гэта ўсё ж такі па-ранейшаму была меншасць. Калі б яны зрабілі агульны нацыянальны страйк і 2 тыдні не павыходзілі на працу, ні адзін рэжым не змог бы гэтаму супраціўляцца. А значыцца, іх не было як бы большасць. Іх было вельмі шмат, яны былі радыкальныя, але ну вось чамусьці не хацелі. Але першапачатковай мэты яны свае дасягнулі. Владислав Пиртань. Даже если следующий президент будет диктатором, то он все равно не будет таким жестким, и сместить его будет проще. Я, шчыра кажучы, у гэтым абсолютно не упэўнены. На гэта можна спадзявацца, аднак не быць у гэтым ніяк упэўнены. Еще положительный пример бойкота параду. Ну да, Yellowman пишет. Так, я сгоден. Так Лука мешает любой самоорганизации. А не любой. Что, калі б не самоорганизация, волонтерский рух, Лука заминал? Не. Берастейский протест, пакуль яны не выйшлі на палітычны ўзровень, Лука замінаў? Не. Так, ён замінаць пачынае ўжо на пэўным узроўні, гэта так. Аднак, як я ўжо сказаў, прыбраць, павесіць графік прыбірання пад'езду ў сябе на лесвічнай клеткі, вам Лука не замінае. І таксама, як і збірацца з сябрамі, сабраць 20 чалавек сваіх сяброў, паглядзець стрым, абмеркаваць, вам не замінае. Так, там ідуць такія не вельмі канструктыўныя каменты. Читаем законы. У пад'ездзе ладзіў лямпачку, адчуваў сябе злыднем, быццам нешта краду. Потым уцяміў, як краў уладу. Базара нет. Вельмі класнае прям параўнанне. Да, юзер, читаем законы. Ты реально скраў уладу у дадзены момент. Каспар Бекиш. Ко мне мусора приезжали только потому, что в ВК подписан на пару анархических групп. Малаверагодна, што толькі за гэтага да цябе прыязджалі, хутчэй за ўсё ты каменціў і прыязджалі за цябе па гэтаму, бо анархісцкіх груп там, не ведаю, 1000 падпісчыкаў і не могуць прыехаць да ўсіх. У любым выпадку, ну, не трэба указваць свае правільныя дадзеныя, трэба адразу ў такіх выпадках паведамляць праваабаронцам, не маўчаць аб гэтым, а мусароў проста слаць нахер, таму што ты можаш падпісвацца на ўсё, што хочаш. Хутчэй за ўсё ты проста там пісаў каменты, побачылі нейкую твою актыўнасць, таму да цябе прыйшлі проста за падпіску, каб прыйшлі гэта малаверагодна, там 1000 падпісантаў. Так.
Мікола Менскі, 95% не станут читать гэтыя кнігі, і ім бы надзённыя праблемы развязаць. Блин, давайте мы не будем отказывать за 95%, да? У школе, напрыклад, люди 95% ўсё читают, что им дают. Калі б Ціхановскі пачаў, там, не ведаю, на свои 190 тысяч человек стрыміць нешта адукацыйнае, глядзелі б і нікуды не падзеліся. І не надо спасылацца на нейкія міфічныя 95%, якія ні вы, ні я, ніхто не лічыў. Пачніце з сябе. Пачніце з сябе, а астатнія да вас падцягнуцца. Так, 81-84 человека. Да, 20 человек отвалилось. Ну и ладно. Стас Петрик. Мікола, ты глядзіш блог Курэйчыка. Што ты мяркуеш наконт яго бачання змены ўлады праз аб'яднанне ўсіх партый і ціска на ўлады праз вялікую колькасць удзельнікаў? Прыклад польскай салідарнасці. Я паглядзеў ягоны выпуск пра гэта, і я лічу, што ідэя гэтая нікуды не гадзіцца. Ён правы ў тым плане, што можна толькі праз аб'яднанне людзей ціснуць на ўладу. Аднак адназначна гэта не можа быць зроблена праз сённяшнія існуючыя палітычныя партыі, тому што ў них існуюць законныя юрыдычныя абмежавання для будь-якой нармальнай палітычнай дзейнасці. Забудзьце пра гэтыя партыі. Усё, гэта пустышкі, гэта мертвяк у целе жывога. Разумееце? Пекун и РЛ. Кто такие анархисты, я знаю только анонист. Ну, у тебя, значит, есть куда и адуковываться. Так что скажешь про подготовленные площади, Yellowman питается. По всем городам, как в Армении, с тактикой отступления и перекрытия дорог, а после всебелорусский страйк. Ну, я не читал там падрабязна про Армению, але вось такая тактика негвалтоўнае прамаведзення, перакрыццё дорог, захоп установаў, усеагульны страйк. Вось гэта рэальна эфектыўны. Не пастаянна гэта плошча, што мы прыйшлі, сабраліся, і ад аднаго факту, што мы сабраліся, улада разбежалася. Так не будзе і не бывае ніколі. Нет. Вось праз пэўныя дзеянні, і таму я і кажу, што рэвалюцыя гэта працяглы працэс. За адзін дзень я не веру, што ўсё скончыцца. Так. Что думаешь про банкротство Трайпла и ситуацию с Чужом? Я, на жаль, не отсошивал, сори. Максим Танкисты. Как совместная уборка подъездов мешает Луке? А так яна замінае Луке, что калі ты гуртуешься з людьми побач сябе, ты ствараеш сацыяльныя сувязі непадкантрольнай дзяржаве. Ты робіш сацыяльныя сувязі зброяй супраць улады. Ты робіш чалавечыя адносіны зброяй супраць пануючай сістэмы іерархіі. Разумееш ці не? Канешне, уборка пад'ездаў сама па сабе не можа скінуць Луку, і я гэтага не сцвярджаю, так трэба быць дурачком, каб такое сцвярджаць. Аднак, нават перамога тут твоя і дзеянне тут твоё не ў самом на факце уборкі, а ў тым, што ты стварыў новыя сацыяльныя сувязі, непадкантрольнай дзяржаве. І калі ты робіш з людзьмі нешта па-за дзяржавай, за межамі дзяржавы, калі вы пераходзіце на новы ўзровень сацыяльнага развіцця, новы ўзровень грамадскай адказнасці. І гэтая суполка людзей, з якой разам вы нешта прыбіраеце, яна ўжо можа у выпадку пратэстаў стаць ячэйкай палітычнага дзеяння, як гэта адбывалася і адбываецца паўсемесна. Спадзяюся, я даступна растлумачу. Даяна Ф. Микола, что для вас совесть? Дайте, пожалуйста, развернутый ответ. Сумленне – это калі ты поступаешь так, что ты потым не пакутуеш морально. Ты не адчуваеш потым за гэта моральных пакут. Вось і ўсё. Максимально просто. А даць разгорнуты адказ, гэта мне трэба паўгадзінкі падумаць. Как вы понимаете справедливость и есть ли она? Ой, пробачьте, можно я не буду отказывать на это питание? Я зараз не настроен зусім на его отказывать.
гэта на філасофскія пытанні мне рэальна трэба рыхтавацца. У меня няма загатоўленых адказаў. Так, справядлівасць это вот, совесть это вот, да. Ну што, сябры, здаецца, я на ўсе пытанні адказаў. І ўсё, што хацеў сказаць, сказаў. Нагадваю, калі ласка, кідайце данаты, усе спасылкі ў апісанні. Хто данаціць рэгулярна, зараз звяртаюся да сяброў, да таварышаў Віктар, там іншыя, хто данаціць рэгулярна. Сябры, реально, беріце, подписывайтеся на Patreon. Гэта самае простае. У вас там будзе мізэрная рэгулярна сума скидывацца, списывацца, і потым вы і вам не трэба будзе кожны раз заходзіць данаціць. І мне будзе лягчэй, зразумелі, бо у меня будзе стабільна нейкі ад вас прыбытак, да, і я буду ведаць, змагу планаваць свае траты. Вось, калі ласка, у меня з'явілася камера, з'явілася вось мікрафон. Гэта ўсё дзякуючы вам, насамрэч, адбываецца. Яшчэ я зраблю, калі у меня будуць яшчэ больш донатаў, я зраблю больш хуткі інтэрнэт і палепшу якасць карцінкі. Зараз там гэтых нешчасных 25 FPS, ну, карцінка не асабліва, да? А так будзе класна і якасна. І яшчэ шмат ёсць куды расці. Вось. Дзякуй усім, кожнаму, хто заданаціў. На жаль, я не змог вам своечасова адказаць, таму што ў мяне гук не чуваць. Ну, тыпу, я падключыў мікрафон, разумееце, і ў мяне не чуваць было гук, калі прыйшоў данацік. Але вы все будете адлюстраваныя ў наступным стрыме. Так, глянем яшчэ. Читаем законы. Вось, ну, правильно адказалі. Прыбіранне ў пад'ездзе замінае рэжыму, бо гэта самасвядомасць. Гэта вельмі небяспечна. Наступны крок, людзі скажуць, дзе грошы. Все правильно, все пачынаецца з гэтага. Валерий Кананович. Блин, так Тихановский говорит вроде о длительной забастовке, гражданском неповиновении, самоорганизации. Может, не так подробно, как вы, но набросками, но все же. Ну, коли кажа... Что-то у меня шерсть от кота до руки прилипла. Калі кажа, то выдатна, то я рад за гэта. Ну, я могу памыляцца, я не гляджу все яго стрымы, да. Але ось такое ўражанне мне склалася, што толькі пра плошчу ад яго слыхаць. Да. Сябры, яшчэ раз дзякую всім, хто быў. Вельмі рады, што нас было сёння так шмат. Дзякую, што вы дацярпелі до конца. 2 гадзіны 10 хвілін. Гэта, по-моему, абсалютны рэкорд майго стрыма. Але з вами час праляцеў незаўважна. Дзякую за цікавыя пытанні. Дзякуй за... Так, пытаюцца, калі будзе совместны стрім з Гамадой. Хутка мусіць быць, насамрэч. Маленькі спойлер. Дзякуй за цікавыя пытанні. Дзякуй за... цікавыя думкі, дзякуй за данаты, і я вельмі спадзяюся, што вы нешта вынеслі для сябе з гэтага стрыму, што я быў для вас чымсьці палезным, карысным, што ўсё ў нас атрымаецца. Таму, сябры, яшчэ раз паўторыце, верце ў сябе і будьце смелымі, нічога не бойцеся, самаадукоўвайцеся, усё ў нашых руках, і ў нас усё абавязкова атрымаецца. Мы пераможам. Няхай жыве анархія, но пасаран. Все, всім добра і критичного мислення.